Вітаю. Зараз я ще перепровіряю гук. Подається все в порядку. Чудовно. Що у мене? Так, мені що Twitch дивно себе поводить. Так, нечто, давайте-ка я сторонку Twitch себе перезагружу. Вітаю, яський господар. Так. Ёсть. Чудовно. Чудовно. Сёння у нас чацвер. Гэта дзень, калі у нас скончваецца галасаванне. Мы вырашаем, во што мы гуляем у пятніцу. Па выглядзе ў нас, давай, да спіса яшчэ, зараз думаю пра спіс лідараў сказаць, але давайте трошкі пра Алана Вейка. У Алане Вейке мы зараз дабраліся да кінотэатра. У кінотэатры культысты зрабілі сабе логава, але гэта толькі частка гісторыі. Алан Вейк працягвае яе перапісваць і дадае больш дэталяў да гэтай гісторыі. Сам даведваецца пра іх, сам дадае яшчэ дадатковыя дэталі, спрабую пісаць сябе ў забойства. І такім чынам гэта правіла мары, якое, магчыма, сам Алан Вейк і стварыў. Пасля гэтага толькі ён можа трапіць у Парламент Тауэр. Гэта яго, там, дзе знаходзіцца яго кватэра. Ну вось. Алан Вейк спрабуе ў гэтым кінотэатры, кінотэатры, чаму кінотэатр, карацей? Культысты зрабілі сабе логава вакол увогуле фільмаў. Фільм Nightless Night, бязночная ноч, які зрабіў аўтар Томас Зейн, які вельмі падобны на Алана. Ну, карацей, усё заблытана. Вось, адпраўляемся адразу ў гульню, буду расказваць усё па дарозе. По галасаванню давайте, пакуль яно грузіцца. Ну вось, загрузілася, то, в прынцыпе. Давайте хутенька галасаванне прабяжымся, трошкі падсумуем, бо галасаванне скончваецца у нас прыкладна праз 2 гадзіны. Так, дзе у нас? Ёсць. Спіс лідараў. Як перакладаць гульню? Стрым по таму, як выглядае працэс перакладу ад пачатка да, скажем так, да нейкага результату стрыма аб гэтым. 42 700, на Disco Elysium 35 500, на Hollow Knight 33 тысячи, на Elder Kings 2 32 тысячи, на 5-м месцы у нас Devil May Cry 5 31 тысяча. Вітаю, Метаігорій. Вітаю, Мсинкер. Так, добренько. Што у нас па падзеях? Я ўжо распавёў, што мы ў кінотэатры. Зараз, нават у алеі кінотэатра ззаду, мы шукаем, мы як бы ўпісваем сябе ў забойства і па дарозе яшчэ даведваемся як мага больш пра... яшчэ ёсць месца. Спрабуем як мага больш даведацца пра кіно, якое знікла, Nightless Night. Я сёння рана? Не, як звычайна, абсалютна звычайны час. Тут такая справа, можа быць, ты не заўважыў Метаігорый. Стрымы перасунуліся, можа, трошкі раней для Менска, бо па Польшчы ён усё яшчэ ў 10. Там быў момант, але ён быў пару тыдняў таму, можа быць. Нешта такое. Так, давайте адразу ацэнім, куды мы ідзем. У нас ёсць розныя кантэйнеры. Рэсурсаў у нас шмат, нам не патрэбна. У нас ёсць 2 рэха тут. Эта кропка я ўвогуле не памятаю, што гэта азначае. Месца, можа быць, важнае месца, так. І у нас яшчэ гэта мы можам тут скарот адчыніць. Назад у кінотэатр. Давайте паспрабуем скарот гэта адчыніць. Ценяў не бачна? Ценяў не бачна ўвогуле. Окей. Дзіўна, што ценяў няма. Я ўпэўнены, яны з'явяцца, як толькі я змяню сцэну. Так, і тут павінен быць скарот. Оу. Ён і з гэтага боку зачынены. Добра. Што можна прыдумаць? Это мы там былі ўнізе, вось тут можна спусціцца і па-іншаму выйсці, так?
Нават назад я не магу залезці. Добра. На 12-ю гадзіну чакаў. А, ну зараз яно атрымліваецца ў Мінску о 11-й гадзіне. То бок кожны раз. І, ну, я просто не вельмі магу дазволіць сабе пераносіць пазней стрымы, бо я як бы затрымліваюсь, то бок я веду стрымы даўжэй, па 3 гадзіны там і трошкі больш. Але я не магу, ну, абмежаваны часам, калі я скончваю, таму я не магу як бы пазней просто перанесці стрым. Вось. Калі была магчымасць, я бы пакідаў адзін той жа час, прыкладна, заўсёды для Мінска. Ну, для Беларусі цалкам я просто... Як ведаце, фраза па типу час па Мінску, напрыклад, па Варшаве, вось гэта. Так, у нас есть третье место, и мы можем заменять. У нас есть 3 кавалки. Давайте по порядку. Самый первый, самый простый, скажем так, это культ слова. Он повинен быть самый лайтовый, потому что просто это, ну, логового культа. Информация об этом. Але я не чую, каб нешта змянілася моцна. Мы пачулі, як нехта упаў. Пайсці на дах. Але я не ведаю... У астатнім жа гэтае месца не змянілася ніяк. То бок тое, што гэта з'яўляецца месца культам, увогуле ніяк не ўплывае, яно бы такім і засталося. А як на дах тады трапіць? Тут жа няма ніякага шляха. Уже двері адчыніліся. Усё яшчэ зачынена. О, ну паглядзіце. Адкуль можна на цябе паглядзець? Мне падаецца толькі зверху, не? Будзе. Ну ладно, добра. Давайте бяром і тады перапісваем яшчэ раз. Перапісваем на Нью-Йорк. Гэта пра 2 паліцейскіх, якія вырашылі стаць прыехаць да культа. Усё ціха? Я быццам бы чую больш шэптаў. Праход адчыніўся. Можно будет тут пройти. Вот он. Глядите, гэтыя паліцейскія жадалі аб'яднацца з культам, і яны як бы спецыяльна для яго прыбіралі сляды, ну там, забойства. Вось. Але культ увогуле не планаваў іх далучаць да сябе у выніку. Так. Ну-ка. Чаму яно? Вось оно, место. I'm sure we'll just chant some ceremonial stuff. Nothing to it. Well, it's about time. We paid our dues. Made plenty of their problems disappear. Dumped all those nobodies down that chute. What we did or didn't do, it's all behind us now. We're going straight to the top, partner. Yep, like we died and went to heaven. Яны скидывалі няўгодных альбо патрэбных ім людзей. Ну, карацей, тое, што культ запытваў, яны гэтых людзей закидывалі вось у гэты просто, ну, вось сюды. Яны рабілі ўсю брудную працу для іх. Мне напісала кіраўніца з мінулай працы, дзень сапсаваная Метэйгорай. А чаму табе з мінулай працы кіраўніца піша? Навошта? Добра, хоць бальнічная плаціла. Ну, як бы... Калі па грошах разлічыліся і як бы праца скончана, то якія ўвогуле пытанні? Вядома, што калі там, напрыклад, не выплацілі грошай, ну, да канца за мінулай працы, там вось такія, вось гэта патрэбна праходзіць скрозь усё гэта і выбіваць людзей грошы, вось тады праблемна. А так? Няхай піша, не праблема.
Так, добренька. Про паліцейскіх мы трошки больш даведаліся, мы можам яшчэ прайсці вось тут. І, дарэчы, тут ёсць праход нейкі? Так, ёсць. Мы выберемся яшчэ на дах, давайте паглядзім яшчэ іншыя варыянты тут. Вітаю, Рэгана. Вітаю, Рудзі. Так, культ слова мы уже паспрабавалі. Кліп зніклага фільма, вось гэта «Бязночная ноч». Nightless Night. Вось яны собираліся паказваць яе. Дарэчы, есть как гаспадар. Пытанне такое, можа просто гэта памылка, так? Гэта не ты займаешься перакладам, агучкай Гаррі Поттера аўдыёкнігі? Бо толькі сёння ну, нешта такое всплыло, я, ну, удакладні, калі ласка, гэта ты ці не ты? Ты, цудоўна. Блин, у меня спасылочка зараз по боку была. Подзяліцца з людзьмі, карацей, што знайшло. Што знайшлося. Я размаўляю. Што знайшлося. Зараз. Каток мне яшчэ нешта дадае. Так, спасылачка у мяне ёсць. Давайте я вам закину. Таксама. О, дапамаглі ўжо. Глядзіце. Вось што ёсць. Зусім выпадкова, абсалютна невялічка, калі ласка, карыстайцеся. Ось. Я просто, ну, абсалютна як бы не ведаў, і жонка літаральна знайшла, і ў выніку як бы выпадкова атрымалася. Так, мы можам сюды перасунуцца і пераключыць гэтае месца. Вітаю, Дэнджер Янчык. Вітамкі. Ось, так што, калі каму цікава, калі ласка, карыстайцеся, ёсць аўдыёкніга Гаррі Поттера. А спасылачка ў чаце ўжо. They watch the film where the night never arrives, where the night hides in your mind. І вось яны збіраліся глядзець. Давайте яшчэ сюжэтна трошки, так? У нас ёсць Йотон-Йо, «Бязночная ноч» фільм. Фільм быў зроблены Томасам Зейнам, але фільм адразу знік. Аб ім ёсць толькі невялічкія кавалкі, ну, невялічкі ўрывак, у якім ёсць... Ну ладно, давайте, пра невялічкі ўрывак, там просто ён яшчэ больш блытаніцы дадасць у тлумачэннях, тым больш, што мы не ведаем увогуле, самі не бачылі гэтага Nightless Night. Мы жадаем паглядзець яго, таму што гэта аснова культа ўсяго. Культ як бы заснаваны вакол гэтага фільма, амаль. Ён для іх грааль, не святы, як сказаў Макс Пейн, не святы грааль. Ось, мы зараз спрабуем якраз таки дабрацца, зразумець, што тут за забойства адбылося. Забойства, хутчэй за ўсё, паліцейскіх адбылося. Альбо забойства таго ж Макса Пейна адбылося. Магчыма, не ведаю. Я толькі пачынаючы, так што не кідайцеся тапкамі. Дык не, не праблема, яская гаспадара. Тут, разумееш, як гэта? Досыт з'яўляецца пасля таго, як ты пачынаеш працаваць, разумееш? І ты як бы робіш і проста працуй над тым, што падабаецца, і рабі так, як табе падабаецца, і ў выніку ты будзеш расці з часам, і ўсё будзе добра. Яно так і працуе. Не аматар гэтых вашых Хогвартсаў, бо лічу, што магія паўсюль павінна быць, але паслухаю. Вось. Добранька, я заўважыў з паліцейскімі, магчыма, калі ўпісаць у гісторыю паліцейскіх вось сюды і застацца тут, то мы можам трапіць на дах. Мы чулі, як хтосьці на даху упаў. Давайте переключаемся на паліцейскіх. Цікаво, до речі, а святло я могу забрать оттуль просто? То бок з паліцейскай машыны святло можна выключыць, і ў прынцыпе гэта можна было не сцэнамі пераключаць, можна было просто прайсці вось так. Не, просто так не пройдзеш, патрэбна абавязкова святло тут.
Алан просто нейкі антыэлектрык. Дык ён, глядзі, ён электрык, які не можа... Карацей, ён не ўмее самастойна лямпачкі ўключаць, ён можа толькі... Ён можа выключыць одну лямпачку, ўключыць іншую, разумееце? Не можа ніяк па-іншаму рабіць. То бок ён як бы не антыэлектрык, а ён як бы электрык, які прыйдзе ў адну хату, выключыць там святло і пойдзе ў іншую хату, там уключыць святло, разумееце? Захаванне электрычнасці ў прыродзе, вось такая халера Алан Вейк. Так, вось мы апынуліся на даху. Раптоўна. Дарэчы, мы зайшлі вось там і падняліся па лесвіцы і выйшлі вось тут. Каб вы разумелі, наколькі ўсё тут проста. Straight to the top. The dirty cops looked down on the city. Their city. They had committed repulsive deeds to get there. They told themselves it was worth it. Добра, не халеры. Я так разумею, што самага верху іх і скінулі. Ну, культысты скінулі гэтых двух копаў уніз з даха. Любая бабка, якая скручвае лямпачкі ў падзіку і ўкручвае сябе дома, таксама нейкім чынам Алан. Так, так. Ну, Алан же пра мульцісусветнасць, пра шмат варыянтаў падзей, пра фантазію. Вось гэтыя бабкі, гэта насамрэч адлюстраванне Алана Вейка. Усе мы трошкі Алан Вейка, разумееце? Электрычны Робін Гуд адбірае святло адных, аддае іншым. Толькі абсалютна без канкрэтыкі. Багаты, бедны, просто лямпачка мінус. Так, ёсць пераход... Што у нас ёсць мапа дахаў увогуле? Так, ёсць у нас цэнтральная зона, святло, карацей, так, у нас ёсць. Пры гэтым нічога цікавага тут не бачна. Ну, яно не адзначана на мапе. Зараз скорее перайду гэты кавалак. О, зноў паліцейскі. І зноў я да яго трапіць не магу. Ну, халера. He opened on the side. На гэтым баку нельга адчыніць? А дзе, на якім баку яго можна адчыніць? Вось там унізе несці прайсці. Нешта такое. Там бачу праход унізе. Але унізе. І для таго, каб туды трапіць, гэта немагчыма так трапіць. Як звычайна, логіка Мары будзе. Мы выйдзем дзесьці невядома дзе. О, больше хоць лямпачкі не скручваюць, спадзяюся. Не бачыў. Ну, я з такім малаверагодна, што сутыкнуўся. Тут даволі папулярная канцэпцыя аседляў. Такая штука, як бы у вас атрымліваецца група дамоў, і яна як бы загароджана, у некаторых выпадках не заўсёды загароджана, дарэчы. Вось. І яна як бы мае, ну, свайго умыснага там, той, хто валодае гэтымі дамамі, той, хто застрою, як бы атрымліваецца, ёсць як бы свая ўнутраная экасістэма з вывозам смецця, там, ну, гэта арганізоўваецца, ахова можа быць. Таму, звычайна, суседзі тут, ну, такія, ну, у аседлях, звычайна, спакойна даволі. Тут рандомныя выпадковыя людзі не прыйдуць, а калі лямпачка знікне, то ты можаш літаральна праз 5 хвілін падысці, о, лямпачка знікла, ты да ахоўніка падыходзіш дзе-небудзь каля брамы і даведваешся, ну, па тыпу, о, глядзі, што ёсць, а там можа дзесьці камеры стаяць. Так што тут, ну, з гэтым, скажем так, лямпачку просто так не скруціш. Асабісті, калі ты жывеш у гэтым аседле. О, дабраліся да яго. Нарэшце. Sorry, who are you? Kidding. Good to see you, Tim. You had me going. Cozy place you got here. You know, your disappearance from Bright Falls is still the only thing that folks talk about. Well, that and Deerfest. Is this where you ended up back in 2010? You know about that? I am the sheriff of Bright Falls. Or I was. Я ўсё яшчэ не разумею. Ён сказаў, што яго знікненне гэта ўсе, аб чым людзі гавораць. І гэта ён мае на ўвазе пасля 2010-га. Ты ведаеш Сару Брейкер? Хто такая Сара Брейкер? Я такого персонажа не памятаю. She was the sheriff of Bright Falls back in 2010. Yeah, she's my cousin. I had a police sketch made of Dora based on my dreams. I sent it around and Sarah recognized the face from an old case file from the 80s. I moved out there to look into it and
became sheriff after she left to join the feds. Руді, з гэтага і пачынаецца гніенне захаду. Ніякай свабоды скручвання лямпачак, свабоду лямпачкам. Лямпачкі павінны быць у вольным доступе ва ўсіх. Разумееце? То бок пабачыў лямпачку, забраў лямпачку. Усё проста. А не вось гэтае ваше. Так. Дирфест усё яшчэ працягваецца. Deerfest is still a thing. Oh, yeah. Yeah, it's bigger than ever. You know, I got zapped here right before it was about to happen. Funny, me too. Это галоўны герой Quantum Break? Так, это ён. Ён яшчэ і кажа пра розныя версіі сябе. Ну, то бок ён ведае пра... Я не гуляў у Quantum Break, таму, калі ласка, калі у нас ёсць спойлер на Quantum Break, толькі калі яны вельмі важныя для Алана Вейка, для разумення гісторыі Алана Вейка другога. І я, дарэчы, чым больш мы з ім сутыкаемся, я ўсё больш жадаю пагуляць у Quantum Break. Я не ведаю. Таму што ён кажа пра містера Дор, мне цікава пра містера Дора даведацца. І атрымліваецца у Quantum Break ён па паралельных рэальнасцях таксама скоча. І ў адной з гэтых паралельных рэальнасцях ён з'яўляецца шэрыфам Bright Falls у Алана Вейке. Прынамсі, актёр ён, то бок няма прамых слоў, што ён адтуль. Не-не-не, ёсць, ну, і там не кажацца, што ён прам адтуль, але ён кажа пра шмат рэальнасцяў. А наколькі я разумею, Quantum Break якраз такі пра скокі ў часе і рэальнасці. Магчымасці, скажам так. Там атрымліваецца, ну, ён як бы, ён гэта ён. Ну, тут вельмі відавочная спасылка ідзе. І пра містера Дора людзі казалі ў чаце раней, што містер Дор таксама ўзнікаў у гэтым самым, у Quantum Break. Вось, таму тут прамая сувязь, таму што ён якраз такі ў пагоні за містерам Дор, і мне цікава, што ён можа нам распавесці на гэта. What was in the case file about Door? Not a lot of details in it. A local man named Warland Dorr went missing near Cauldron Lake. Eyewitnesses claim he was struck by a bolt of lightning and just vanished. Чалавека херакнула маланка, ён знік проста ад гэтага. Another dead end. І Warland Dorr, быў такі чэл, Warland Dorr, які падобны на вось гэтага чэла нашага містера Дора. Якога мы разлавалі, і я нават не ўпэўнены чаму і чым. Warland Dorr знік у 1988. Узрост невядомы. Наколькі ён пастарэў, невядома. Ну, па тыпу, узрост, наколькі пастарэў. Longevity, гэта па тыпу доўгае жыццё, я у одно слова я не магу узгадаць. Не чалавек, іншапланетянін, магія. Ну, вось вам і Гаррі Поттер, спасылка на Гаррі Поттера, калі ласка. Вы думалі, ўсё гэта Гаррі Поттер. Это адбываецца ў свеце Гаррі Поттера, я мяркую. Так. Дядя Фрэнк, магчыма, мог ведаць больш, але ён помер. Ці гэта яго несапраўднае імя, схаванае значэнне. Памятай, так, памятай, я быў у морге, і збіраўся перадаць улікі ФБР. Дор перанёс мяне сюды, у гэтую рэальнасць мару. Чаму? Хто, дзе, чаму, матыў, чаму я? Што гэта за месца? Мара, адчуваецца быццам бы яна, нерэальная. Не месца, кожнае месца, усе месцы. Усе месца. Зараз Нью-Йорк, не Нью-Йорк, месца да іншых месцаў, шлях да іншых месцаў, Nexus. І Дор з'яўляецца ахоўнікам брамы, альбо спрабуе дабрацца кудысьці, але паўсюль. Дзверы, брамы, парталы, парты, адчыненыя прасторы, доступ у вокны. І вось далей гэта ўсё паўтараецца. А не, пачакайка, ёсць яшчэ кавалкі. Зніклы час, няма памяці. Пакуль да гэтага моманта. Няўжо я заўсёды апынаўся тут? Няўжо я забудуся, калі я выберуся? Выкралі іншапланетяне дзвер як НЛО, карацей, палігідроны, окей, мары, я, але не я, іншыя я, якія з'яўляюцца мною, але іншыя, жанчына з рудымі валасамі. Цікава. Ні халер не зразумела. І вось яго адзнакі на усе
А, тут ёсць словы сілы. А чаму мне яны не адзначыліся? У мяне ж ёсць суперздольнасць, якая дазваляе гэта бачыць. Можа, мне не ўсё паказвае, мне ўсё роўна патрэбна знаходзіць гэтага чэла, каб пабачыць усе. Так, што ў нас па інвентару? У інвентары ў нас смецце, брудна і трэба прыбрацца бы. Будзем карыстацца ўсё яшчэ флаерам гэтым на групу ворагаў, трэба актыўней яго выкарыстоўваць. Я пакіну тут кантэйнер, гэта няхай будзе. Жанчына з рудымі валасамі, пэўна, дырэктар кантрол, напэўна. Блін, сапраўды, гэта сыходзіцца, гэта мае сэнс. Ён бачыць яе, сябе і не сябе, і яе. А у кантрол... Ладно, не, давайте гэта будзе спойлером для кантрол. Я не ведаю проста адказа і не жадаю яго ведаць. Не буду задаваць гэтае пытанне. Что? Вы нічога не чулі? Я ні аб чым не казаў. Перапрацоўка слоў слабасці няма. Так. Вось гэта бяспечнае месца. А чаму ў мяне не працуе моя здольнасць, якая адзначае мапу? Ну, яна як бы адзначае, але не ўсё далёка. А, ну можа я павінен заходзіць у гэтае месца, каб адзначыць, што там знаходзіцца. Я не памятаю адказ на пытанне, якое ты не здаваў. Нічога не задаваў. Нічога не адбывалася. Так. А тут уніз. Гэта адсюль, калі яго скінулі, то і адсюль. І я магу пераключыць гэтую падзею. Зразумеў. Давайте пакуль не будзем пераключаць сцэну. Я разумею, пра што яна. Гэта якраз такі чалавека, якога скінулі, гэта хутчэй за ўсё паліцэйскія. Давайте паспрабуем зараз. Тут жа дзесьці павінна быць гэтае. Рэха. Я же рэха бачыў, правильно? Блин, давайте яшчэ раз спусцімся, я можа рэха пропусціў. Недапрацоўка. Ну, ўсё роўна сэнс, як бы зразумела, слова слабасці няма. Так, рэха ж было тут. Можа, толькі ў іншай рэальнасці. Хутчэй ўсё ў іншай рэальнасці. Потым дабяромся, тады зробім. Я жадаю яшчэ іншы бок гэтага даха паглядзець. Ён у нас таксама там ёсць. Там вось гэтае святло, якое ў нябёсы ідзе, і мне падаецца, мы можам бэт-сігнал падаць. Так, ну тут не тое, каб нешта карыснае бачу. І ўсё? Няўжо, не можа быць. Слова сілы адзначана. Слова сілы вось тут. Вось оно. Пачакайце-ка. Вось там. Калі яно там, то мне патрэбна сюды падысці неяк. Вось адсюль. Слова сілы. Рэчы, адзначаем усе кропкі, гэта цудоўна. Elder Kings 2 атрымлівае 2000. Нагадваю, што у нас галасаванне скончваецца праз 1,5 гадзінкі. Таму у вас ёсць яшчэ магчымасць прасунуць штосьці, тое, што вам цікава. Давайте спіс лідараў буду рэгулярна яго агучваць. На першым месцы як перакладаць гульню 42 700, Disco Elysium на другім месцы 35 500, на трэцім месцы Elder Kings 2 мод для Crusader Kings, які дадае ў гульню, не дадае, а робіць гульню на тэму The Elder Scrolls, то бок пра Oblivion, Skyrim, Morrowind, усё гэтае. 34 000 на ёй, Hollow Knight на чацвёртым месцы 33 000 і на пятым месцы Devil May Cry 5 31 000. Так, дадатковы інвентар. Боженька, як жа гэта вельмі своечасова. Тут ні халеры няма. А тут павінна быць да халеры ўсяго, так? Зараз мы... У нас інвентар з'явіўся, зараз яго не будзе.
На Unreal Tournament камп отправляется 500. А с кампами такая штука, ну, я просто попереджваю. З кампамі з-за таго, што ў мяне час зараз вельмі дзіўны, да і раней было праблемы просто так хутка людзей сабраць. Таму, калі буду збіраць людзей на камп, то гэта адбудзецца, хутчэй за ўсё, не адразу ў тую ж пятніцу, а адбудзецца трошкі пазней, то бок, ну, на гэта самае. Як яна? Зараз галава мая. Адбудзецца трошкі пазней, то бок, калі я збяру людзей. Ну, я не думаю, што я буду затрымаць больш, чым на тыдзень, то бок, хутчэй за ўсё знайду просто 10 час, штосьці прыдумаю, калі ў каго час ёсць і хто жадае. Ну, буду абвяшчаць, карацей. Вось. Раней был трошкі прасцей кампы, бо гэта было ўвечар, зараз трошкі паскладаней будзе з імі. Так, што я жадаў? Я жадаў слова сілы тут знайсці. Яно таксама тут ёсць недзе. Вось там яно адзначана. Я чую цень. Ты. Не настоящий. Не сапраўдны. А дзе? А дзе яно? Я не ў той кропцы. Не разумею. Яно ў лепшым выпадку вось тут, так? Параход унізе. Можа быць, патрэбна прабрацца ўніз і неяк, не ведаю, пралезці там і уважліва глядзець з ліхтарыкам. Гэта найлепшае, што я магу зрабіць. Вось оно. А я бы далучыўся да якога капа, калі што. Да я бы сам шчаслівы, просто што зараз гэта трэба вельмі планаваць. Раней я такі, мне патрэбна падрыхтавацца да гэтага, ну, маральна хаця бы, да капа, а тут атрымліваецца, што тут патрэбна яго планаваць, так што паглядзім. Арлев перапісаны і Don't Starve на Рудзе. Не на гэта закидывалі. Зноў жа, з Don't Starve, як я казаў, там напісана канкрэтна з арыганай, але калі арыгана адмовіцца, я пашукаю яшчэ хто зацікаўлены, я ж прымушаць людзей не буду, навошта гэта патрэбна. Вось, я спытаю, хто зацікаўлены, знайду людзей, і калі нікому не будзе цікавы, то просто адзін пагуляю ў Don't Starve. Ну, стрым адбудзецца па Don't Starve такім чынам, у любым выпадку. Там за ліске хацеў усіх стрімераў сабраць і пагуляць у Майнкрафт на асобным серверы. Окей. Ну, калі жадае, то... Блін, мне падаецца... За ліске трэба будзе неяк далучыць да суполкі. А то ён як бы актыўна стрыміць, але гэта самае, ну... Мне падаецца, можа, пра яго нават недалёка не ўсе ведаюць. Так. Што я? Я сабраў слова сілы. У гэтым пакоі мы далей не прайшлі, не змаглі. Там няма яго проста далей. У нас атрымліваецца... Так, мы перапісваем, вяртаемся назад і перапісваем тады гісторыю вось там унізе. Ось сюди. Так, перапісваем гісторыю. Тут павінна было адбыцца забойства паліцэйскіх. Пакуль што паспрабуем проста культ слова. І вось тут ёсць рэха. Me, Mr. Casey. I'm all yours. Go ahead. Ask that burning question in your mind. How did you do it? How did you get me into that film clip without my remembering it? Talk to me, damn it! You've seen the film? Good, good. Now you're ready to meet the Grandmaster. He's waiting for you in the projection booth where everything will be revealed, where he will project a new reality onto this one.
And now, Mr. Casey, I've played my part to the end. No, no, no! Crazy bastard! Why'd he jump? The projection booth. Was that where I find the murder site? Угу. Глядзіце, да, вось зараз гэта важна будзе, таму вернемся да гэтага. Так, я зараз чатку пачытаю. Нават нейкі сервер мае на ёў беларускі. Магчыма. Я, ну, так, гэта пытанне да Метайгора, таму я нічога пра гэта сказаць не магу. О, выбачаюся, пытанне да яскі гаспадара. Ну, вось ён з імі, падаецца, і дамаўляецца. Унія ці неяк так завецца. Ага, окей. Ну, я поўнасцю прапусціў. Моя гісторыя з Майнкрафтам скончылася да таго, як ён выйшаў афіцыйна. Я атрымаў таксама сервер Майнкрафта яшчэ дзесьці ў 10-м годзе. Невялічкі на чалавек 10, нешта такое. І, ну, там з модамі і іншым. І гэта было яшчэ прыкладна ў той момант, для тых, хто ведае, хто гуляўся ў 10-х яшчэ ў пачатку, ну, вось літаральна ў 10-м, да, там, 11-м годзе максімум. Калі гульня мела яшчэ версію па тыпу 1.2, а потым раптоўна яна наступная версія была 0.1 па тыпу яны такія, ну, ноч тады такія. Ну я зараз ведаю, як моя гульня будзе выглядаць на поўным рэлізе, таму мы версію 1.1, там 1.2 скінем да 0, там штосьці, 0.4, 0.5, не памятаю. Вось такое, вось тады я гуляў, вельмі даўно. Вітаю, Nine Ravens. Майнкрафту не маю, а Донстарф маю, таму лепш Донстарф. Ну, глядзіце, мы зараз дамаўляемся на тое, што магчыма пераможа. Тут як бы... Не, глядзіце, калі ў вас будзе жаданне, Руді, там, Nine Ravens, калі у вас будзе жаданне арганізаваць штосьці такое, калі ласка, пішыце, я паспрабую далучыцца, калі атрымаецца. Вось, а мы зараз гаворым пра тое, што магчыма пераможа ў галасаванні. Ну, не сёння дакладна, не пераможа там занадта далёка. Але такія варыянты магчымы. Вось, добренько, давайте сюжет. У нас атрымліваецца Алекс Кейсі, Макс Пейн наш. Ён праарганізаваць, ой, не, я толькі прыйсці магу. Не, ну, дык вось, арганізоўваць я буду толькі калі пераможа. Вось, я так сабрацца і проста арганізаваць гэта, это людзей паклікаць, зноў расклады ўсе пераглядзець, каб усім было нармальна, зручна, каб усе паспелі, каб мы там гук адладзілі, ну, вось гэта ўсё, караце. На халеры. Мяне Дон Старс на магішык. Арыгана, ты так проста ад гэтага... Глядзі, Арыгана, я ўжо сказаў, ты ў бяспецы. Калі ты не жадаеш, то ты не будзеш. Ну, не патрэбна перапісваць. Неабходнасці няма. Там ужо хто будзе, той будзе. Ось. Я ўсё распавесці не магу. А ў нас тут вельмі смешны момант, проста баржака. Карацей, паліцейскі, не паліцейскі, тут чалавек вёў Алекса Кейсі да гэтага фільма «Nightless Night». Мы паглядзелі ўрывак з гэтага фільма «Nightless Night», якраз такі «Бязночная ноч». У гэтым урыўку ёсць сам Алекс Кейсі, ну, альбо Макс Пейн, каму як больш падабаецца. Ён ёсць сам, і ён вельмі раззлаваўся за гэтага. Яны дабраліся да даху з гэтым чалавекам, які яго праводзіў скрозь кінотэатр, і ён сказаў яму, ну то бок ты бачыў гэты ўрывак, ты гатовы сустрэцца з майстрам. Майстар знаходзіцца ў будцы аператара, і там ён цябе і сустрэне. І пасля гэтага скінуўся з даху і помер, як вы бачыце, там кроў. У выніку мы маем як бы ляснутага чэла пасадоўніка культа, які распавёў усё Алексу Кейсі, і як бы мы павінны будзем з грандмастарам гэтым сустрэцца. Дарэчы, я яшчэ іншы варыянт не праглядзеў. Мы глядзелі ўрывак у кіно? Так, там калі мы зайшлі ў кіно, мы паглядзелі невялічкі ўрывак, і там быў Алекс Кейсі. І Алекс Кейсі не можа зразумець, якім чынам ён можа быць у кіно, калі ён не памятае, як ён там здымаўся. Вось. Яму жа культы сказаў, ну, нам-то вядома, як гэта працуе, проста гэта перапісванне рэальнасці. І ён нават, культыст нават сказаў, што майстар культа возьме і перапіша сусвет, ну, наслоіць сусвет 1 на 1. Для Кейсі гэта ні халера не значыць. Не-не-не, не ўсё кіно паглядзець 15 хвілін, а толькі пра невялічкі ўрывак. Там літаральна секунд 10. Ну, не больш. Мы яшчэ не бачылі бязночную ноч. Нам яшчэ гэта наперадзе у нас будзе чакаць. Давайте перапішам гэты кавалак. Перапішам на паліцейскіх мы ўжо бачылі згублены фільм.
Ми кіно будемо переглядати, мені цікаво. Усі 15 хвилин. Ну, тут нічого такого особливого я не бачу. В этой версії. Там же яшчэ было рэха. А, не, гэта было апошняе рэха, ўсё, з рэхам разабраліся. Ну, мы ж кіно прыйшлі глядзець. Ну, а навошта вы тут увогуле? Грандмайстер. The scene had changed. Але нічога ў гэтай сцэне няма. Добра, грандмайстер застаецца няхай. Захаваемся хутенька і пабежым далей. Як жа добра, што у нас пашырыўся інвентар. Это просто выратавало нас. Бо у мяне ўжо крызіс быў з месцам. Оп, я чую тень. Так. Глядзім тых, у якіх ёсць зброя. У гэтага зброі няма. У тых таксама. У гэтага таксама. Усё тых я не бачу. У таго няма. Вось таго, по-моему, падаецца ёсць штосьці. Не? Падалося? Это ўсё падставы. Не, ну ўсё, падстава. Ну і добра тады. Пайшлі адсюль. Бо ўсё незапраўдна, але я чуў аднаго. Кага. Вось у гэтага я зброю не бачу. Блин. Ну ладно. Ну и нормально. А, блин, там яшчэ ёсць. А, ну это я не заўважу, потому что она занадто маленькая зброя у яго. Зброя у тебя маленькая, ха? На, у мяне побольше. По логіцы фаера павінен без ліхтара валіць. Ну, я не ведаю, навошта я гэта раблю. Але зноў жа, у мяне ёсць здольнасць, якая замяняе... Ну, дае магчымасць, калі я забіваю ворага, даць мне яшчэ ліхтара. Таму, ў прынцыпе, я не тое, каб зараз выкарыстоўваю шмат ліхтара, нават калі ім актыўна карыстаюся супраць ворагаў. Ну, калі мне прыходзіцца забіваць ворага пасля гэтага, то нармальна ўсё. Мне проста шкада, калі я памылюся, ну, напрыклад, ліхтар я магу вярнуць вельмі лёгка. А гэтыя снарады вельмі эфектыўныя. І таму, што я раблю, я выкарыстоўваю ліхтар, і калі ён рэальны апынуўся, а не проста ў пустоту пойдзе снарад, я выстрэліваю, і у мяне ёсць верагоднасць, што я вярну сабе ліхтар. Вельмі высокая, я яе паляпшаў. На парадигму направляецца 2500. Нешта знаёмая назва. Ты ўжо закідываў на яе, на Unravens? Альбо я просто дзесьці бачыў. Парадигм. Не, гульня. Не, я ўпершыню такое бачу. Не закідываў туды раней, правильно? Вядома, закидываў. Добра, я тады не паглядзеў яшчэ той момант. Ну, як звычайна, дзіўна, дзякуй вялікі. Угу. Добра. Зараз вернемся назад. Так, мы тут скончили. Мы идем назад. Правильно? Я ничего не переплутал. Так, на дахе идем. Так, и выход у нас далей.
А, у гэтай алеі я не магу назад просто так перайсці. Мне патрэбна спецыяльны статус гэтага месца. Кліп? Падыдзе? Не, тут просто... Эйв. Добра. Не падыдзе. Іншы варыянт. Тады паліцейскія. Вось тады дзвер тут з'яўляецца. The story. And with that, the dark place changed. Я чую гук. Дзе вы там? Оп. Працавала? Падаецца, працавала, не? Вы нереальныя ўсе. А вось там хтосьці рэальны быў. О! Што там за халера адбываецца? Я нават не бачу. Я літаральна просто нават не бачу, мне камеру неяк збіла яшчэ. Ау! Так. Вы тут меня не можете достать, правильно? Сколько вас тут? Ё-моё. Вы усе несапраўдныя. А дзе сапраўдныя? Ён же тут быў. Да что ты будешь рабіць? Я упаў у святло, і ён знік. Так. Дзе гэтыя хуткі? Ну давай, запускай. Это падаецца апошні быў. Так, гэта быў апошні. А не, там яшчэ ёсць. Мне здароўя амаль не сталося. Так. Вернем себе здоровье. Давайте лячыцца тады. Якраз такі вось гэтымі наборамі, якіх у нас шмат. Более суцішальная. Так. Може плюс-мінус. Альбо я знову ресетну їх. Не? Так, ви несапраўдныя, вы несапраўдныя. А ось ты? Так само несапраўдны. Дзе там яшчэ адзін? Вось ты сапраўдны. Даецца, гэта быў апошні. Так, музыка заціхла. Усё, гэта быў апошні. Ну, нарэшце мы ресурсаў павыкарысталі. Я вам скажу шчыра, я шчаслівы. Так. Бары? Які бары? Я памятаю, што быў персонаж нейкі з гірляндай. Нешта такое было, каб ад цемры абараняцца, але не памятаю, хто дакладна. У мяне 3 гранаты гэтыя. Бары, нагадайце, бары гэта хто ў першай частцы? Там персонажы былі дадатковыя, але яны ўсе такія нейкія неважныя былі для гісторыі, што я не вельмі неяк канцэнтраваўся на іх. Давайте захаваемся зараз. Дарэчы, калі мы ўжо можам захавацца, то мы можам яшчэ і
тут контейнеры подчинять, здесь было. Вось вы. Можно и ресурсов себе собрать. А, продюсер. Так, нешта было такое. Продюсера нешта трохи памятаю. Ён такі паўнаваты трошки. Так. Не памятаю докладно. Агент, во, продюсеры. Пацешны такія. Куртка. Вось нешта я такі, ён па типу яскравы такі персонаж. Мне спадабаўся. Зноў жа, я пра яго існаванне узгадаў толькі тады, калі вы сказалі. Не сапраўднае. Так, а як мне выйсці назад? Гэта мне патрэбна там праз верх прайсці. Вы не сапраўдны, можете мяне не пужаць. Ніхто з вас не сапраўдны. Уся гэтая... Гэта прорва ваша, гэта ўсё не сапраўдныя вы. Я просто пойду. Идите нахрен. А, ну вось оно адчынена. То, что мы не могли пройсці дагэтуль. Дзесьці тут, я памятаю, мы пакінулі флаер. Не? Пачфеер, калі дакладна. Я ўжо не. Я ўжо пераблытаў. Не, адзначана. Ёсць такі. Можа не ў гэтым пакоі, можа з іншага боку. Так, уваход. І калі у нас ёсць грандмастер, то мы можам паспрабаваць... Ты сапраўдны? Вы, блин, з вентыляцыяй вылазіце? Не халер сабе. Вы сапраўдны, не сапраўдная? По-моему, не сапраўдная. Давайте на грандмастера. Грандмастер, я ждаю паглядзець, як уся рэальнасць будзе з ім. Яна змянілася. Але просто стала больш ворагаў. І цямней. О, вось гэта сапраўдна. Это не сапраўдна? Да ладно. Гэта... Усё. Тэорыя была неблага... А, не, пачакайце-ка, зброю яго ёсць. Чаму я зброю не бачу? Ой, несапраўдна, я ў вас не веру. Дык глядзіце, у гэтым і ёсць як бы вельмі круты прыём, па-моему, у першай частцы такога не было. Калі ты бачыў тень, яна тень. А тут, насамрэч, ну, як мы боремся... Чалавек, які баіцца цемры, ён... Ну, я не ведаю, я ў дзяцінстве так рабіў. Па тыпу, я ў цябе не веру. І вось калі я перастаю такі, я сябе ўпэўню, я ў цябе не веру, і спакойна, ну, па тыпу, там, ідзеш там, дзе табе жудасна. Вось, тады ўсё нармальна, як бы. У гэтым як бы пракалдэс. Ты як бы цемра, калі ты баішся яе зусім, то усе гэтыя цені, як у пачатку рабіў, усе гэтыя цені твае ворагі, ты зусім спрабуеш намагацца. Але калі разумееш, як яно працуе, ты разумееш, што некаторыя не такія, ну, яны у большасці, ну, бяспечныя. Вось. Просто праблема ў тым, што некаторыя з іх усё ж такі не. Так. Здароўя можа быць... Дарэчы, я магу падзабраць гэты камплект адзін які-небудзь і з'есці яго тут. О, дарэчы, наконт камплектаў. Вось у мяне паднакапілася іх. Давайте адзін скарыстаю. Палячыліся. І ў мяне тады, у прынцыпе, столькі ж месца і засталося. Так, па... набоях. Давайте дубльтовка покажем некоторый час. Оп! Это вообще не сапраўднае. До грандмайстра идем. Вось оно, конец того кавалка фильма. Вось он, тут был. А мы до грандмайстра.
Ну што, давайте тады запускаем грандмайстра. Зараз будзе дахалеры ворагаў, так? Грандмайстер. This was something out of a horror story, but I had to keep going. Alan Wake. Ворагаў бачу толькі адну тень, там дзе ўсе тені сядзяць. Wake. Яны просто сядзяць і ўсё. Ён увайшоў. Закрыўся ў пакоі пісьменніка. Чалавек у масцы. Доставай фаер, у мяне адзін. Усё? Оу. Я зразумеў. Але ж грандмайстер нас чакае там наверсе. Пачакайце-ка. Я не разумею. А, і тут праход зачынены. Ну, было 10 штук. Яны займаюць месца просто гіганцкую колькасць. Таму яно так, як ёсць. Так. Угу. Гэты пакой ёсць, але тут я гісторыю перапісваць не магу. І ў выніку адзіны шлях, як мне туды трапіць, дарэчы. Оп. Пашфер. Зараз я магу пазбіраць, я ж не ўсё, я далёка не ўсё адчыняў, дарэчы. Ну, я спецыяльна не адчыняў, таму што ў мяне занадта рэсурсаў было. Вось нават у гэтым пакоі ёсць некалькі. Трэба толькі правільны варыянт знайсці гісторыі. Гэта і быў грандмайстер, я амаль 100% упэўнены, што гэта ён і ёсць, бо ён зайшоў у пакой пісьменніка. У пакой пісьменніка гэта пакой Алана Вейка. Гэта нахрен мае вельмі вялікі сэнс. Так, не ў гэтым варыянце падзей. Тады кліп зніклага фільма. Паліцейскія я ўжо праглядзеў. Не тое. Няўжо гэта не тут. Ладно, можа быць, не пада мною наадварот яно. В пачуваннях не. В пачуваннях выглядае, што тут павінна быць. Вельмі дзіўна. Ну ладно, тады давайте. Мы возьмем і перапішем на грандмайстера, халера з ім будем праходзіць, як праходзіць. Правильно? Мы на сярэдняй складанасці гуляем, мы не на высокай. Можем сабе дазволіць. З кабінета пісьменніка раздаваўся пошук пальцаў па стале. Грандмайстер сядзеў і барабаніў пальцамі, чакаючы, пакуль рэльеф усё аблутае. Гэта, в прынцыпе, любая гульня. Любая гульня. У Скайрыме мяне так апошні босс не дачакаўся. Ну добра, заходзім. I found myself in a maze of film equipment. There had to be a way to the projection booth from here. Окей. I wasn't alone. I'm here, you son of a bitch. Show yourself. The Grand Master, my ass. You're a clown in a mask. Алекс Кейсі на грандмайстра палюе. Але быццам бы проста гэта быццам бы рэха гісторыі, якога тут няма. Руді прайшоў Скайрым. Я лічу, калі ты не выканаў усе квесты ў Скайрыме, ты яго не прайшоў.
Почекайте, was back той ж where I сам started. знову, Loop within a loop. I had to keep going. знову коло. Знову повторяючись локація. I'm here, you son of a bitch. Show yourself. Who was it? Who said that? The Grand Master, my ass. You're a clown in a mask. I'm not the one wearing a mask here, you moron. The Casey in the story was losing it. I wasn't far behind. На конт локації. Увогуле, ну, агулам, на як пераходзіць гульню адпраўляецца 1000. Нагадваю, што галасаванне скончваецца менш чым праз гадзіну, таму рыхтуемся. На усялякі выпадак, так. Наконт лакацый, Рудзі, я нават пісаў о праходжанні гульні праз... пачакайце-ка, не. Вось што яны дакладна зрабілі кайфова, разнастайныя атмасферныя лакацыі. Я нават пісаў праходжанне гульні праз 2 тыдні пасля яго рэліза, часы інтэрнэту без відэаблогінгаў. Гэтага самага. Зразумеў, пра Skyrim гаворка, так. Пачакай, разнастайныя атмасферныя лакацыі. Гэта пра Alan Wake альбо пра Skyrim я заблытаўся? Арыгана, мне яшчэ падабаецца камбінацыя сінематыка і жывых здымак. Што мне канкрэтна... Скажем так, у Alan Wake не самая лепшая баёўка, але гэта літаральна баёўка... Дзе ж там... Да, ремейкаў да Resident Evil заявілася вось гэты... Ну, ў прынцыпе, Dead Space. Я вам скажу, ну, вось гэтая баёўка, яна пайшла ад Dead Space, падобная. То бок, ну, я не пра адсячэнне, а ўвогуле павольная, лёгка, ну, такое адбівальная, скажем так, і з недахопам рэсурсам. То бок, ну, вось гэта новы віток survival-хорараў. Вось яно разам як бы атрымліваецца... Так, зараз ператараджуся. Вось, яно як бы баёўка, у прынцыпе, узятая проста, ну, збольшага. Гэта зараз ужо яна проста плюс-мінус адпрацаваная ў рэмейках Resident Evil, ну, гэта самы апошні прыклад. Але вось яно ёсць, яно не вельмі адрозніваецца значна. Можа быць, трошкі таймінгі з ухіленнямі не адпрацаваныя, але з іншага боку, Alan Wake усё ж такі не ваяр, ну, гэта нармальна, што ён там ухіляецца дрэнна. Можна было бы трошкі больш зручна зрабіць. Але гэта мелкія па тыпу неадпаліраваныя моманты. Асноўны ж націск і першай і другой часткі заўсёды быў на кінематограф, гісторыю і, ну, візуальна першая частка, вот момант, калі яна выйшла, яна была анчмурэнна выглядала. Ну, як бы на ўзроўні іншых гулін. Не самый топ кіно, скажем так, таму што тады існаваў яшчэ Uncharted, і да Uncharted да Alan Wake было далёка. Але з абмежаваным бюджэтам Alan Wake анчмурэнна быў зроблены. Вось, і было кайфова. Alan Wake першы састарэў вельмі дрэнна, я скажу вам. Ну, ён вельмі дрэнна састарэў. Як чалавек, які гуляў яго амаль на рэлізе, і потым гуляў праз гадоў 5-8, я не ведаю дакладна, паспрабаваў перапрайсці, як жа нудотна праходзіць першага Alan Wake. Вось, вельмі складана. Не трапляе ўжо ўвогуле нікуды, ні геймплейна ніяк. Гэта частка, ну, вядомым паляпшэння і выкарыстоўвае веды, скажем так, бягучай версіі survival-хорараў і нармальна. Вось, сюжэтна ўсё таксама файна, зноў жа пакідае месца для фантазіі, для таго, каб прыдумаць штосьці вельмі кайфова. Візуальна гульня ўвогуле шмарэннейшая. Ну, наконт візуалу ўсё вельмі файна. Так, праходжанне пра Skyrim. У цябе затрымка. Не, нормально ўсё. Заплечная павольная, я бы сказаў. Трапна, так, трапна. Для героя пісьменніка выглядае натуральна, ну так. Ну ён не ваяр, але ж ёкарны бабай, колькі гадоў ён ужо з імі б'ецца, мог бы рэфлексыі трохі палепшыць. Рэфлексы ён не мог палепшыць, ён жа забываецца на ўсё. Для яго літаральна кожны з гэты заход як новы быў. Мы ў гэтай другой частцы ўпершыню ён запомніў з папярэдняга вітка падзея. І падзеі пераносяцца далей. Гэта ў першы раз за шмат гадоў, за 13 гадоў яго. То бок гэта можна сказаць, ён быццам бы учора трапіў. Ён ведае, што я быў дагэтуль, але, ну, якія рэфлексы ён тут. А як пра падзеі першай часткі, побач, не разумею цябе зараз. Па тыпу, што памятае падзеі першай часткі. Ну, там ён увогуле монстрык трошкі. Але зноў жа, тады не было, скажем так, баёўка Dead Space была непапулярна. Dead Space уже тады быў, наколькі памятаю. Проста яго баёўка была, скажем так, не апрацавана, не адаптавана пад іншыя гульні. І
скажем так, ну, мало хто експериментував з ёй. I was back at the beginning again. I had to keep going. Find a way to the murder site. Але так, особисто, калі бы ён памятаў, наколькі... О, там чалавек у маса. Hello? Hey! Show yourself. Я тебе бачу. It's gone. That's a real clever But I trick, saw someone. asshole. You can run, but you can't hide. The Grand Master, my ass. You're a clown in a mask. I'm not the one wearing a mask here, you moron. Why don't you come here and say that to my face, buddy? Then we'll see who's the moron. У нас пакрыху дадаюцца кавалкі таго, што яны кажуць. Мы ў пятле гэтай і чуем пакрыху яно наслаиваецца на гэтую вось варыянцыю, ну, падзеі. Тут быў чалавек у масцы аленя, але я, на жаль, не дабег да яго. А дзе выхад тады? Калі не гэта выхад, то дзе выхад? А, вось ён. Пагрукалі з іншага боку. Не, пра тое, што Алан павінен быў навучыцца на той прыгодзе трымаць зброю, ухіляцца, трапна страляць. Ну вось гэта перакульвацца, страляць за пляча, вось, ну, майстра. Не, я абсалютна поўнасцю згодны. Тут ён як бы стаў менш здольным раптоўна, панёрфілі Алана, карацей, у другой частцы, але гэта больш адпавядае гісторыі, я скажу. У першай частцы мне нават на рэлізе адзінае, што было нецікава, гэта бойка. Ну, бойка, яна як бы была, ведаеце, ну, ты гуляешься такі, яна ёсць. Яна не такая яна не супер дрэнная, яна проста ёсць. І як бы ад плюс-мінус адпавядае гісторыі. Там, калі гуляць на высокай складанасці, то лепш ад гэтага не становіцца, ты больш, ну, як бы незначна складаней яна становіцца. Складаней, але, ну, не тое, каб там было шмат механік у гульне, за які можна было бы чапляцца. Тут механік больш, выбару таго, што ты робіш больш, ну, я кажу па памяці, якое ўжо старэла ўжо на 13 гадоў, вось, на 15 гадоў ўжо. Я не ведаю, калі там, у 11-м, па-моему, Алан Вейк першы выйшаў. Магу памыляцца, зараз нахлушу, бо я зараз, як той Алан Вейк. Вось, панёрфлены. Так, пачакайце, ён зачынены? Гэта як увогуле? Як у параўнанні з першай часткай, Алан адрасціў бараду, але не згубіў валосы, асабліва фінская магія? Так, так. Это, ну, фіны могуць усё што заўгодна. Вы, калі задаеце пытанні, ці магчыма гэта, то вы проста адкажыце на пытанне, ці могуць гэта фіны. А фіны могуць усё, і ўсё. На гэтым вашы пытанні, ў прынцыпе, скончваюцца. На жаль, не ўсе друшуюць бароды, гуляюць волосы на галаве. Да першая духаніна, тут няма чаго спрачацца нават. Ды глядзі, ну, ёсць вялікая розніца. Я думаю, ну, першая састарэла вельмі дрэнна, але на выхадзе была няблага. Ну, па тыпу, баёўка была не самая лепшая, але сюжэт, гуляеш ты дзеля серыяльчыка сюжэта трылера трошкі, такога, ну, трошкі хорара. Оу. Вось, ну, як гэта літаральна на той момант... ну, дзякую табе, вялікая ачука. Гэта момант, калі ён зразумеў, што яму патрэбна напісаць ініцыяцыю перад тым, як напісаць вяртанне. І вось зараз мы маем адначасова. Мы зараз праходзім ініцыяцыю і спрабуем, як ён... Што ён пісаў у ініцыяцыі, ён спрабаваў напісаць нейкая складанасць, праз якую перадолевае персанаж, то бок Алан Вейк перадолевае нейкую складанасць, нейкая чамусьці вучыцца і толькі потым можа вярнуцца. І толькі тады гэтая гісторыя будзе мець сэнс. І вось зараз мы праходзім ініцыяцыю. Сага жа праходзіце вяртанне, то бок наступную кнігу.
I was back at the beginning again. Я I had to знову keep going. на початку. Find a way to the murder site. I'm here, you son of a bitch. Show yourself. Я зачитувати жарт не буду, але вельми файно, так. Trick, asshole. You can run, but you can't hide. I'll get all you fuckers. You're a clown in a mask. I'm not the Тут, one wearing a mask here, you moron. Why don't you come here and say that to my face, buddy? That Это was же Алекс Кейси. moron. Casey? Who's there? Ні? Look, you got the wrong guy. I'm not Alex Casey. I only play him in the movies. He's Это акцент Сэма Лейка. Мені подається, це Сэм Лейк зараз. Ну, Сэм Лейк. І він зараз каже, ти не того знайшов, я просто той чоловік, який грає Алекса Кейсі у кіно. the fictional character. What's going on here? You don't have to kill me. You don't have to go get that knife and stab me. You can just give up and go back. Forget about the ritual sacrifice to open the way forward. The ritual sacrifice to open the way. No. Don't do it. You don't have to become a monster. Just leave the knife where it is. In the back. And go. A knife in the back? Everything about this was absurd. Our dialogue forced and ridiculous. In desperate need of another pass. But I'd play along to see where it took me. Let's forget about the knife. Що він питає? Don't go looking for the Не йди шукай кінжал. There is no knife. А чому рядом діалог? Короче, він каже, ти не ожидаєш мене забивати, ти не ожидаєш брати той нож і утиркати мені у грудину. Не йди його шукати там, де ось ззаду, каб просунуться наперед. Тобі не потрібно мене... Ти просто візьми і пойди назад. Що, коли ми візьмемо і пойдемо назад? Він каже, на тобі не обов'язково становиться монстром. Що, коли це правда? Що, коли ми можемо вернутися назад? И просто пойти назад. А? Ага, ось так гульня, так? Не можем мы просто взять и пойти назад. Ось у чим проблема. Let's forget about the knife. І він каже про нож ззаду. Don't go looking for the knife. There is no knife. A knife. Він нам Талон каже, це вельми абсурдна ситуація. Я поспробую, може, просто підіграти її, але, ну, блін. Що я можу зробити? Фотографія Аліс? Ні. І все. Я можу тільки взаємодействовать з ним. І тут зачинено. А куди тоді? Угу. Так, почекайте, локація Ні, локація не змінилася. А це вихід я вже пробував. Про який нож він каже? А, ось там. Він на постаменті. Це реально видовочне місце. Oh no. Oh no, you don't. You'll be sorry. Серйозно? Гульня не покидає мені варіантів? Оп, і він зник. What the fuck? І він збіг. Ну добре. Та такий акцент на найф. Дик ось він як амаль як робот каже у гэты момент. І Алан сказав, що гэта ўжо вельмі абсурдна. Усё быццам бы сышлось на гэтым ножы. І зараз мы з ножом, ось глядзіце, у гэтай гісторыі зараз Алан Вейк, які ўзяў нож і ходзіць за чэлом, карацей, па калідорах. Якога актора, які гуляў Алекса Кейсі, граў Алекса Кейсі. Оп, адлюстраванне парка атракцыёнаў. Зараз, мне падаецца, мы наганяем падзеі сагі. А чаму рэальнае вось гэта наслаенне? Яны вельмі крутыя. I was getting close.
Бягі, алень вейк. А? Не? Я повинен далеко поглядеть. Я не зовсім розумію, як мені ловити це місце. Welcome, Alex Casey. You've done well. You've played your role perfectly. Everything out of your mouth is a damn lie. The only place any of this makes any sense is in your psychotic brain. As a fictional character in a story, you've fulfilled your purpose. You brought the writer of the story here. You can go now, Casey. No, I'm not going anywhere before I get some answers. How was I in that movie? Why does all this feel so familiar? What? Who the fuck are you? Who the fuck am I? No! And welcome to you, Alan Wake. What the hell? This is the ritual to lead you on. We're just one step away from your final destination, Mr. Wake. But first, here's an unanswered mystery for you. If Casey was fictional, and you assumed his role as a detective, are you now fictional too? Whose story are you living, Mr. Wake? The visions are getting under my skin, coming too close for comfort. Not a separate layer, but mingling with my own reality in the dark place. Это чем пришли. Глядите, что, ну, там, скажем так, адбыўся дыялог паміж грандмайстерам Аланом Вейкам і Алексом Кейсі. Алекс Кейсі прыдуманы персон. Мы, Алан Вейк, упісалі сябе ў гісторыю на месца Алекса Кейсі, быццам бы мы разбіраемся ў гэтай гісторыі. Але пры гэтым мы памятаем, хто мы такія, то бок мы Алан Вейк, але як бы ў гэтай гісторыі адыгрываем Алекса Кейсі. Алекс Кейсі, як прыдуманы персонаж, пачаў атасаямляць, вось, бляха, я нешта не туды не ты словы пайшлі, сябе і пачаў пачаў бачыць быццам Алана Вейка. І што цікавае, грандмастер сказаў, што па тыпу, калі ты прыкідваешся Алексам Кейсі зараз, калі Алекс Кейсі прыдуманы персонаж, а ты Алан Вейк, і ён звяртаецца ўжо наскрозь як бы да Алана Вейка скрозь гэтую па тыпу ролю яго. Вось, адыгрываеш роль прыдуманага персонажа. Ці з'яўляешься ты Алан прыдуманым персонажам? Ну, дарэчы, наконт прыдуманы ли Алан Вейк увогуле персонаж, гэта даволі цікавая штука ўвогуле. Ну, гэта, мне падаецца, тэматыка была першай часткі яшчэ. Ці з'яўляецца Алан Вейк, таму што назва імя Алан Вейк вельмі гучыць як проста прыдуманае імя. Вось, ці з'яўляецца Алан Вейк фіктыўным персонажам. Мы, як гульцы, ну, як бы з нашага боку гледжання гледачоў, ну, ён прыдуманы персонаж, тэхнічна так. Але для яго, як, ну, прыдуманага персонажа, ўсё навокал рэальнае. Ён кажа пра нерэальнасць таго, што ён піша, і гэтак далей. Ну, карацей, каб вы разумелі, гэта бясконцы такая пятля, у якую ўваходзіць, як бы, гісторыя, яна мета-гісторыя сама Алана Вейка, то бок, па тыпу, мы ў рэальнасці, калі мы ў рэальнасці, ну і калі, ну, гэта можна яшчэ экстрапаліраваць далей, калі мы ў рэальнасці, ну, вось зараз, напрыклад, ведаеце, ёсць тэорыя, што мы ў сімуляцыі, так, то бок, ну, ўсё навокал гэта сімуляцыя, і сімуляцыя зробленая, не ведаю, праект, школьны праект нейкай звышыстоты, ну, скажем так, такая тэорыя, напрыклад. Вось, даволі падобна гучыць, так? Дык вось, атрымліваецца, калі гэта ўсё сімуляцыя, то як мы адрознім, што мы, ну, адкуль мы даведаемся, што мы ў сімуляцыі? Ёсць ли нейкі спосаб ведаць, ці з'яўляешся ли ты часткай сімуляцыі? Дык вось, тут усё складаней яшчэ. Што калі мы не проста сімуляцыя, а мы фікцыя? Ну, мы прыдуманыя істоты ў прыдуманым сусвеце, і мы жывем, вось зараз, мы жывем проста ў добра прадуманым, ну, няблага прадуманым сусвеце. Што калі так? То, ну, рэальнасць, яна насамрэч дзесьці там яшчэ. Ну, мы не жывем у рэальнасці, ўсё гэта нерэальна. Ось, і на гэтым грае як бы гульня, але гульня грае на іншым, як бы, узроўні. То бок мы, як гульцы, разумеем, што гэта ўсё прыдумана, нерэальна,
Алан Вейк думае, што ён ёсць у рэальнасці, але ў сваёй рэальнасці ён сутыкаецца з нерэальнасцю. І ў выніку мы пайшлі далей ўсё гэты цыкл, толькі як бы мы гульцы на самым верхнім узроўні гэтага. Калі мы гулец гуляем за Алана Вейка, прымаем роль на сябе Алана Вейка, то ці з'яўляемся ли мы прыдуманым персонажам у гэты момант, калі мы яго адыгрываем? Ну, вось такое пытанне. Ё Алекс Кейсі персонаж, ё актор, а яшчэ ёсць напарнік сагі? Так, ёсць Алекс Кейсі персонаж, ёсць актор, ёсць яшчэ Алекс Кейсі, каб вы разумелі, ёсць яшчэ Алекс Кейсі, які яшчэ Алекс Кейсі, то бок, ёсць агент ФБР Алекс Кейсі, і той Алекс Кейсі, які ў Нью-Йорку даследаваў свае справы. І ёсць яшчэ фіктыўны персонаж унутры сусвета Алана Вейка, які як бы з'яўляецца кіношным персонажам Алексам Кейсі. Вось. Ну і ёсць напарнік сагі. Вось. І гэта розныя як бы істоты, якія пераплятаюцца паміж сабой. Яго прыдумаў Зейн, а Зейна прыдумаў Сэм Лейк. Калька? Гэта пра што? Зейн паэт прыдумаў Алана пісьменніка, які прыдумаў Зейна рэжысёра, які зняў кіно і прыдумаў культ як варыянт. Гэта такое магчыма. Адзінае, што я скажу, з-за таго, што, і ведаеце, мы бы маглі рабіць вельмі моцныя нейкія крутыя ланцужкі логікі. Мы можам іх ствараць, але яны ламаюцца аб адну вялікую праблему, з якой мы сутыкаемся. Сусвет цёмнай рэальнасці, ён знаходзіцца не толькі па-за межамі нашай рэальнасці, а яшчэ па-за часам. І таму тут, вось гэты факт, ён дадае яшчэ адзін момант. А ці прыдумала, можа быць, Алана Вейка прыдумана Алан Вейк прыдуман цёмнай рэальнасцю, і Алан Вейк упісаў сябе ў цёмную, ну, карацей, адно стварыла іншае, разумееце? Але мы ўжо учора паламалі цмока. Ну, вось, як бы, тут тут ёсць мета-сюжэт, як бы, вось гэты, па тыпу, ўсё укладваецца адно ў другое, але, ведаеце, просто, ну, ён дадае разважанне, у яго няма адказу. Таму што, увогуле, пытанне сімуляцыі нашага сусвета, гэта выключна філасофскае пытанне. Можете пагугліць пра, ну, па тыпу, сусвет сімуляцыі, ёсць яшчэ ментальны эксперымент мазгі ў бутэльцы, ну, у банцы, у слоіку. Сутнасць эксперымента ў чым? Уявіць сабе, што мы нейкім чынам можам адчапіць мазгі ад чалавека. Ну, нейкім чынам, поўнасцю. Поўнасцю адчапіць, пры гэтым пакінуць яго жыць. Так? Потым мы падключаем гэты мозг у бутэльку, ну, у нейкі раствор, не ведаю, неважна ўва што. Падключаем да яго, мы можам уплываць на яго рознымі сігналамі электрычнымі, так? І поўнасцю для яго сімуліраваць, быццам бы ён адчувае, ну, на яго пачуцці як бы уплываць. У выніку у нас ёсць мозг у бутэльцы, які жыве ў нейкім паралельнай сваёй рэальнасці, у сімуляцыі, зноў жа, якая ёсць, якую ён не можа аніяк адлічыць ад рэальнасці, таму што сігналы, якія паступаюць у яго мозг, раздражнітелі, такія ж, як і былі бы ў рэальнасці. Поўнасцю імітуе поўнасцю ўсё магчымае. Ці можа такі мозг зразумець, што ён знаходзіцца не ў рэальным сусвеце? І ці жывы ён у гэты момант? Ці можна сказаць, што ён жыве паўнавартасным жыццём? Вось такое пытанне. Матылёк і сон. Ну, вось, складана. Алан Калька, копія без арыгінала. Зразумеў. Вось. Ну, карацей, як бачыце, тут ёсць такая, тут як бы ёсць мета-сюжэт, просто што адказу мы не атрымаем. Гэта філасофскае пытанне, ну, на якое няма проста правільнага адказу. Яно адсутнічае. Сэнс пытання ў самім пытанні. Тут няма нічога? Можна выйсці назад? Оп. Ну, як матрыца. Матрыца так. Матрыца гэта на гэтай жа ідэі таксама пабудаваная гісторыя. Зноў парк. Месца забойства. Вось яны два паліцэйскіх. Маска была ключом. Маска, якая была каля калодзежа. Маска аленя, які там памёр. І два паліцэйскіх, якія вельмі падобны на тых паліцэйскіх, якіх мы забілі каля калодзежа. Прычэпленыя, быццам бы адзін забівае іншага, і ўсё ў кіналентах.
42, ну. Ну, калі... якія пытанні, такія адказы, разумееце, так. Калі ў пытання няма адказа і, ну, яго, як бы, ёсць праблема невырашальная, просто. Як бы можна спрабаваць намагацца іх вырашыць, і гэта добра, таму што яны могуць даць нам нейкія падказкі яшчэ, ну, там, дадаць дадатковых пытанняў і разважанняў, але не ўсе яны могуць быць, мне падаецца, адказаны, таму што яны як бы зацыклены самі ў сябе, і ў гэтым праблема. Маску забраць, так? А калі Алану 42? А давайте погуглим. А давайте, блин, нахрен. Алан Вейк. Alan Wake. How old is he? Так, я зараз, може, собі спойлеров начапляю. Нарадзіўся ў 77-м. У 23-м годзе яму 46. Трошкі міма. Калі б у 19-м годзе выйшла гульня і падзеі былі б у 19-м годзе, то яму было б 42. Трошкі міма. Ёсць людзі, якім галоўная выніка, ёсць тым, каму цікавей працэс. Я не пагаджуся, мы ўсе істоты адначасовыя таго і другога. Мы ўсе людзі пошуку і ў пошуках адказу. Проста у нас ёсць чаканне. У нас ёсць чаканне, як у істоты, ну, як бы мы як працуем. Мы чакаем, у нас ёсць пэўнае чаканне, і калі гэтыя чаканні не супадаюць з рэальнасцю, то мы нешчаслівыя, мы незадаволеныя гэтым. Калі нашы чаканні, калі мы чакаем таго, што рэзультат будзе, і мы яго не атрымліваем, то тады мы незадаволеныя. Калі мы не чакаем рэзультата, а чакаем толькі працэса, то мы задавальняемся працэсам. І кожны чалавек можа рабіць адначасова і то, і другое. То бок ён можа задавальняцца ў пэўных рэчах, яму важен рэзультат, таму што ён там чакае рэзультат. А ў пэўных рэчах ён чакае працэсу, і ён атрымлівае асалоду ад працэса. І так можа рабіць кожны чалавек. Проста хтосьці дае перавагу, ну, пытанні толькі ўзнікаюць там, дзе калі пра адну і тую ж рэч гаворка ідзе, і могуць узнікаць некаторыя па тыпу непаразуменні, таму што у чалавека ёсць чаканні пэўнае. Так што ўсё гэта побудавана на вось гэтых чаканнях. Давайте маску забирать. This is how I could help her. Saga Anderson, listen. I've been tricked. Scratch wrote returned. I tried to fix the story, but he stopped me before I reached the end. He has it now. It's the key to escape. What do you mean, escape? You're Scratch. I need to stop him. I need to stop him before he gets out. He's after Alice. I'm still trapped, but I'm making progress. I wrote you in to be the story's hero. Scratch made a horror story. I need to match the genre. It has to be dark, but the hero can break through, save her family, save us all. Save her family? Are you talking about my family? Yes. Whatever you're doing, it's working. You just need to keep going. We have family in the horror story. I was closer now. Closer than ever before. But there was no time to lose. Everything was hanging in the balance. I could still lose it all. Parliament Tower. I had to make it work this time. I could stop Scratch, get the manuscript, fix its ending. Вось зараз мы нагналі сагу у яе падзеях. Вось гэта размова з ёй, яна якраз такі была. У гэты момант сага казала: у сэнсе ты ўпісаў маю сям'ю ў гісторыю. Ты ўпісаў, ну, як ты пасмеў. Вось гэта. Сага была вельмі незадаволена ў гэты момант, але Алан не да канца гэта зразумеў. Вось. І Алан Вейк не пачуў ад яе самага важнага кавалка. У сэнсе ты... Ну, па тыпу, у сэнсе ты ўсё яшчэ ў пасцы. Ты же выбраўся. Ну, вось гэтая штука. Вось гэта ён не пачуў. І яго дзеянні зараз будуць заснаваны толькі на тым, што ён будзе думаць, што сага, ну, выконвае тое, што ён робіць. То бок, ну, ён ўсё бліжэй да сагі, і сага працягвае як бы яго гісторыю. А ён будзе далей перадпісваць яе гісторыю, якой сага перамагае ў выніку злодзея і ратуе ўсіх.
Ён робіць яе галоўным героем. Мы зараз дойдзем да парламентаўры і пры першай жа магчымасці пасля парламентаўры паспрабуем перайсці за саму зноў. О, як Ачмурэнна не разбівае ўвогуле паглыблення. Я не ведаю. Халера. Я даже нічого ўсё глыбей у цёмнае месца. Верш на сцяне было, ўсё пашыраўся. Так. Бледны шар у небёсах плыве і тоне ўсё глыбей. Начны Night Springs гэта шоу, але ноч зяй, ну, па тыпу шырыцца, расце, квітнее, не квітнее, спринг, ну, гэта карацей як крыніца б'е. Вось, ноч б'е, калі святло падае. Але вы разумееце, у гэтай фраза Night Springs гэта шоу. Калі Bright Falls гэта месца, у выніку у нас атрымліваецца. У Стымана качывык лепшы. Нянавісць да Epic Games просто. Для гэтага спячага паверхнасць патрывожана. Адлюстраванне зараз гэта здраднік. У дзірках чэрэпа абярнуліся кратарам. Гэта рытуал, які правядзе цябе далей. Твае сябры сустрэнуцца з ім, калі ты знікнеш. А гэта, мне падаецца, апошняя частка верша. Гэта якраз такі пра містера Скрэча. Твае сябры сустрэнуцца. Гэта рытуал, які цягне цябе наперад. Ну, то бок мы выканаем нейкі рытуал, і твае сябры сустрэнуцца з ім, калі ты знікнеш. То бок, калі мы знікнем, з'явіцца містер Скрэч, і ён якраз такі выберацца з гэтага самага. З гэтай рэальнасці. Дарэчы, нам нічога перазрадзіць не патрэбна. Мне падаецца, пачакайце, кіношная машына запрацавала, не? Запрацавала, толькі я нічога рабіць не магу. Так, мы раптоўна... Вось мы вярнуліся ў кінотэатр. Нам трэба выбірацца сюды проста. Кіно. Слово. Nightless Night. Ну все, присадживаемся. На фінском буде яшчэ. Томас Зейн адыгрывае Алана Вейка. Это на свирин, кажется?
У меня нават кот прочнулся. А я в наушниках сижу. Я маль 100% упомню, что там на том самом, на финском написано Cauldron Lake было. Экран можно активировать. О, дайте. Не жду пропускать ничего. Блин. Зараз кино пропустим. Есть коробка, за якой можно все нормально глядеть? Onko täällä ketään? Ahti. Sanovat, se joka varjoon tyytyy, valon ihmeestä paitsi jää. Minulla oli sinua ikävä. Olit Veikon kanssa. Siksi lähdin. Hän on poissa. Ollut jo kauan. Kun nyt lähden, lähde kanssani. Mutta vasta tämän yön jälkeen. En mä kun vähän puukolla tökkäsin sitä. Tuik, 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 tuik. Heti sillä oli paskat housussa. Kontas ojan pohjalla änkyrä kännissä ja huusi ja soperteli ja Armo, rakkasveli, anna armo, mä kuolen. Ai saatana. Tuhlaajapojan paluu. Ja häntä koipien välissä. Tuliko hakemaan anteeksiantoa? Uutiset mistään paluusta ovat ennenaikaisia. Tulin vain käymään. Ja nyt kun muistan millaista tämä touhu täällä on, en viivy kauaa. Missäs veljesi luuraa? Pisti hengiltä. Rupes käymään aivoa se ainainen länkytys. Uhrilahja mestarille. Mutta ei se paskaveli kelvannut edes siihen. Sä olit mestarin valittu. Vaikka mä koskaan ymmärtänyt, että miksi. Päiviltä pitäis sinutkin pistää. Mitä on? Nyt tuli tupen rapinat, poika. Leikataan parta!
Leikataan pojalta partaa! Кава. Самое головное в этой истории кава. Miksi palasit? Kun kerran lähdit. En aikonut. Mutta nyt löydän itseni täältä. Nyt on kai kirottu. Kirjoitettu sadistisen kirjailijan tarina. Kierrän kehää. Maa on syklinen laulu. Mites siellä valtion kontrollivirastossa menee? Väärä virasto. En ole siellä töissä. Вельмі шмат падзей, ну як бы шмат падзей, але яно ўсё пакуль не мае ніякага сэнсу. Ну яно гэтае кінцо, яно звязвае ўсе кавалкі, але больш пераблытвае, ведаеце, у нас была нейкая плюс-мінус пабудаваная як бы штука, так, але яно зараз усе кавалкі, яно пакідае іх на месцы, але просто перамешвае яшчэ раз. Вось у чым праблема. І таму што наслаіваецца яшчэ версія Алекса Кейсі, які быў фінам, разумееце, там свой прыкалдас. Працягваем. Sitä paitsi sain potkut. Ei olisi tarvetta talonmiehen apulaiselle. Ei ole. Tämän tilan isäntä katosi yön selkää vuosia sitten. Sen jälkeen kun sinä lähdit. Merkit on ilmassa, että multakin loppuu hommat pian. Siksi kyselen virastosta. Ehkä saan sieltä töitä. Наконт рудыя жанчыны. Яна жа рудая, не? Альбо святло просто такое. Millä juomme? Yöttömälle yölle. Tämä riitti vie sinut tuon puoleiseen. Sanotaan, että Aleen kurkotti liian pitkälle yön syövereihin. Eikä löytänyt sieltä enää pois. Kannattaa varoa sitä Aleenin mustaa leskeä. Taisit olla vähän heikkona häneen. Pelkäsin häntä. Me pojat oltiin aina vähän toivottomia naisten kanssa.
Это реально 15 хвилин, так? А вы не пожартовали, так? Не, ну ви розумієте, ми доглядим до конца. Ну, я не збираюся його глядати на ютубі, мені буде ренотно, але зараз ось сам момент. Зефірка. Ні. Зефирка, мне подается, вельми важно. Ну, а вы думали, бойся, выучить это самое, финское для пачаткоўцаў. Выучить финскую за 15 хвилин. Легко. Регана, я ж кажу, некая эльфийская мова. Может быть, эльфинская? А? А? Tämä riitti vie sinut tuon puoleiseen. Hän palaa. Ja sinut lukitaan huoneeseen. Vihdoinkin. Kiitos. Rakkaani. En kierrä kehää. Tämä on spiraali. Окей. Калі тут нічого далі не буде, сцени після титрів, то давайте фильм на 15 хвилин. Так, у нас еще голосование про 7 хвилинок скончится, тому давайте просто поразважаю, пока я тут музыка играю. Глядите, какая ситуация. Фильмец дае вельмі важно, і он, так, типу Кейсі, такі ж персонаж, як і Алан, і яго Алан запрэ замест сябе, калі выйдзе. Пачакай, для пачатка. Перад тым, як мы пачалі, гэта вельмі важныя слова грандмайстра, які сказаў Алану Вейку, што калі ты прымаеш ролю у гэтага самага Алекса Кейсі, то не з'яўляешься ли ты зараз прыдуманым персонажам. Нагадваю, мы, як Алан зараз, ідзем па слядах Алекса Кейсі, як бы праходзячы па яго слядах. То бок, потому што даведваецца Алекс Кейсі, развіваем гісторыю Алекса Кейсі, не сваю гісторыю у гэтай спробе пабега. Вось. І
Ачыўка ад эпіка. Ну, я не здзіўлюся. Якая цікавая штука атрымліваецца, што ў кіно адначасова граецца на тым, што Алекс Кейсі, то бок, ну, па тыпу Сэм Лейк, вось гэты, скажем так, персанаж Сэма Лейка, актора, ну, альбо распрацоўшчыка, вось, яго персанаж быццам бы вяртаецца назад у Колдран Лейк, у тое месца, дзе яго даўно не было. Пры гэтым ён як бы, ну, ён там так і сказана, што ён адыгрывае Алекса Кейсі. Ён вяртаецца да жанчыны, якая, ну, не жадаючы, каб вяртацца, ён сам апынуўся проста на гэтым месцы каля Колдран Лейк, супраць свайго жадання. І жанчына ў выніку, гэтая жанчына кажа, што, ну, гэта ўдава гэтага самага Алана Вейка, мясцовага фінскага, яна ўдава яго. І яна вяртае свайго мужа, запіраючы запіраючы туды Алекса Кейсі. Вось. І глядзіце, якая цікавая штука. Я нагадую, гэта вельмі два важных моманта. Ну, чаму яно ў спіралі яшчэ і заходзіць. Але зараз Алан Вейк, які ў нашым рэальным, ну вось, перад намі, які стаіць зараз, Алан Вейк, ён можа, то бок гэта кіно як бы падказвае, што ён можа зрабіць, каб выбрацца. Ён можа заперці сюды кагосьці яшчэ замест сябе. Але справа ў тым, што ён можа запіраць Алекса Кейсі, свайго ж эфектыўнага персанажа, сюды. І, дарэчы, Алекс Кейсі, калі трапляе ў гэты кашмар, ён кажа, што гэта не кашмар, ну, гэта не кашмар, гэта пятля. Пардон, гэта не пятля, гэта спіраль. Вось. І калі так тады падумаць, гэта вельмі важнае слова, яны яшчэ з першай часткі гульні ідуць. Справа ў тым, што Алан Вейк можа зараз запіраць Алекса Кейсі ўнутры сваёй гісторыі, ну, ўнутры гэтага самага пісьменства свайго. Але перад гэтым быў гэты рэжысёр Том Зейн, які як бы зрабіў, магчыма, напісаў Алана Вейка. Магчыма, Том Зейн спрабаваў запісаць Алана Вейка, ён напісаў Алана Вейка, каб заперці яго ў пятле спецыяльна, каб выбрацца. Вось, але ў выніку як бы працягваецца гэта ўсё проста ідзе па спіралі. Чорная дама ці не была ўдавой Тома Зейна? Такое магчыма. Такое магчыма. Гэта было бы, гэта мела бы сэнс. Але зноў жа, гэта, ну, паглядзім. Я не ведаю падзеі далей у Алане Вейке другога, але я не здзіўлюсь, калі наступнае, што адбудзецца, гэта у пакоі пісьменніка апынецца іншы персанаж, і яго туды запрэ жонка Алана Вейка, якая зараз якраз такі шукае штосьці ў цемры. Яна правіла Алана, каб ён напісаў кнігу, дзе Зейн выходзіць, а Алан трапляе ў пастку. Так. Такое магчыма. Пры гэтым, зноў жа, у гісторыі можа быць некалькі варыянтаў. Ну, яна могла па-рознаму быць. Так. Алекс Кейсі напіша новага персонажа. Не факт, што Алекс Кейсі, ну, гэта будзе Алекс Кейсі. Гісторыя, яна як бы проста гісторыя, так? Мы зараз бачылі не прадказанне, мы бачылі гісторыю. А гісторыі маюць сутнасць збывацца, але яны змяняюцца. Ну, мы можам іх змяняць. Таму там можа апынуцца нехта іншы. Тэарэтычна. Тут мы ўсіх ужо перамаглі. О! There wasn't enough alcohol in this city to drown the memories of this nightmare. But I damn well try. This case would never be closed. I had more questions now than at the start. The irony of being trapped in a postmodern detective story. I felt watched. The eyes of some unseen... Барсі чат, гэта ён права зараз. I wanted to turn to the hidden camera and tell them to fuck off. But I didn't know where to look to break the fourth wall. There would always be another case for Casey. A million stories in this dark city. The night opened up to welcome me. I walked into her arms. Roll credits. Перапісваем гэтае месца на проста здымаем адсюль увогуле ўсё і выходзім з кінотэатра. Ну так-то больш пазітыўна тут. Так, а што частка першая тэлевізор?
Наконт таго, што вось так больш высокай якасці можна на тэлевізары паглядзець у сваіх у сваім розуме. Вось так можна паглядзець больш эфектыўна, тут разбіта на часткі яшчэ. Галасаванне, вы бачыце, я загаварыўся, галасаванне скончыцца літаральна праз хвіліначку. Вось, літаральна хвіліначка, і мы можам, і будзе канец галасавання, вызначыцца, ва што мы гуляем заўтра. Глядзім, што ў нас на першым месцы. Як перакладаць гульню? 43 700. На другім месцы Disco Elysium 35 500. Elder Kings 2 мод для Crusader Kings 3 34 000. Hollow Knight 33 000. І Devil May Cry 5 31 000. Гэта наш топ-5. Вось. Калі пераможа, як перакладаць гульню, то што я заўтра буду рабіць? Літаральна будзем сядзець калупацца, я буду проста, гэта будзе, я буду распавядаць, як гэта працуе, я аднаўлю сабе да базовага, без модаў, без нічога, Disco Elysium, пачыняю папкі, пакажу, дзе я што спампоўваў, буду расказваць, як гэта працуе, і нюансы, якія ў мяне ўсплывалі, і, можа быць, яшчэ якія гісторыі накідаю. Паспрабуем за 2-3 гадзінкі як мага больш паспець. І у нас зараз хутчэй перамога будзе. Так, у нас ёсць перамога. Ніхто не спрабаваў перабіць першае месца ў нас. На пятнічны стрым будзе, як перакладаць гульню, буду расказваць. Будзе літаральна, на гэта трэйлера не будзе, таму давайце замест трэйлера. Буду расказваць проста. Буду паказваць на гэтым стрыме, як гэта працуе, дзе што пампуецца. Гэта інфармацыя можа быць карысна для любога, хто не ведае, як гэта ўвогуле, не ўяўляе, як гэта працуе, нічога не гугліў. Вы можете, гэта можа быць нават і будзе такі невялічкі гайд, калі атрымаецца. Я так гайд і не напісаў, я вельмі жадаю гайд, як пост запосціць на кофе. Усё яшчэ да рукі не дайдуць яго напісаць, бо больна часу не хапае проста на ўсё. Вось, заўсёды знаходзіцца штосьці, што важней зрабіць у гэты пэўны момант. І, можа быць, дзякуючы гэтаму стрыму я зараблю сабе нейкую падрыхтоўку для гайда, я проста па условы абгарну і лепей проста сфармую гэты же стрым, які атрымаецца. Вось, будзем гэтым займацца. Так, вось, у нас спіс. Нарэшце перамаглі. Не трэба асцярожней сатуху круціць, там гэта самае, разбіць можна штосьці. Вось. Добра, дзякуй за стрым, пайшоў. Было вельмі цікава, хоць і праходзіў. Добрага табе дня, Родзе. Вось. Буду займацца тым, што буду па парадку. Проста, быццам бы ў мяне ні халера няма, я спецыяльна не буду спрабаваць як мага менш выкарыстоўваць таго, што ў мяне падрыхтавана. Адзінае, што я, можа, падрыхтую адразу шрифты. Забяру, скажу, як іх шукаць, і проста возьму патрэбныя шрифты мне. Вось, тых, што ў мяне ўжо ёсць. Вось і ўсё, у прынцыпе. Так што так, гэта будзе па парадку з нуля. Я на пераклад займемся. Возьмем старонку. Старонку возьмем адна з самых такіх шмат чаго патрабуючых старонак. Гэта старонка вось у самым пачатку на персанажаў, на выбар персанажа. То бок, калі вы бярэце і там на выбар 3 дэтэктыва і яшчэ па тыпу абраць свайго. Гэта старонка, у якой шмат шрифтоў, у яе шмат элементаў, і на яе прыкладзе можна патлумачыць амаль усё, акрамя дыялогаў. Дыялогі толькі не трапляюць у гэтую штуку. Вось. І партрэты, там партрэты вельмі асаблівая штука. Я паспрабую як мага больш паспець, але зноў жа не факт, што мы паспеем. Запакаваць усе шрифты, гэта, насамрэч, гадзінкі 2. І калі я буду распавядаць, як я распавядаю, гэта будзе прыкладна, як мы на Вейка гуляем, з перапынкамі і тлумачэннямі, таму тут такое. Магу не паспець. Так, што ў нас? Мы спрабуем вярнуцца ў Parliament Tower. Гэта наша зараз галоўная мэта. Давайце-ка на мапе паглядзім. О, я прапусціў. Тут ёсць слова сілы дзесьці, якое мы не сабралі. Чую цені, але не бачу. Слова сілы. А дзе оно можа быць? Може, важно, якая гісторыя там апавядаецца? От этого слова сила будет залежаць. Оно показывается быццам бы зверху. Я вось не упэўнены. Гэта можа быць насамрэч на вось гэтай мапе. Вось на гэтай. Калі так. Гэта тут. Не, падаецца не. Па выглядзе яна павінна быць дзесьці тут. Может быть, мне патрэбна забрацца ўверх, каб гэта зразумець.
Бо ліхтарик жоўтенькі. Дарэчы, жоўтенькая звычайна заўсёды значыць, што паблізу є слова сілы. О, вось оно. Цудоўна. Дарэчы, у нас два слова сілы, я просто забыўся на гэта. Слова лямпы. Так, у нас 75% верагодна, што мы вярнем сабе ліхтарык пасля таго, як забіваем ворага. Вяртаем сабе здароўе за кожную секунду, якую выкарыстоўваем флешлайт буст на варожых ценях. Здароўе гэта добра. 10% верагоднасць застаніць ворага бустам. Давайте вось одну такую закінем. Няхай яна просто з'явіцца. Так, слово дапамогі. Ну, тут у нас... Давайте эффективность яшчэ лячэння возьмем, няхай трошки будзе. Усяго раскідам. Там няма такого, што одно значна лепей, на мой погляд, чым іншае. Это залежыць ад таго, які ресурс у нас ёсць. Таму усе ресурсы паралельна паляпшаем. Так, не, давайте на вот револьвер. Выбираемся отсюль. Там ёсць тени, але яны ўсе неважныя. Цёмнае месца. Ідзем до выставы нашай жонкі. Зноў будзе яго пакоі ў Парламент Тауэр, але пераробленыя, хутчэй за ўсё. Вы ўсе нерэальныя. Ачапіцеся. Я вас не боюся. Телефон. У гэты раз это быў не Зейн. Хто можа быць? Хто можа быць? Алан Уэйк можа сам сабе патэлефанаваць. Вось што можа быць. Гэта можа быць містер Скрэч зараз. Альбо Алекс Кейсі. Hello? Hello. It wasn't Zane. It wasn't Scratch either. Huh? You're me? Me? I don't understand. There's a lot I don't understand. The dark place operates in loops. Time is a story. I'm calling you from a different point in that story. From the future? I'm never getting out of here, am I? Yes, you will. And no, you won't. And that is by your own choice. What does that mean? I'm sorry for what you'll have to go through. Alice's photos you found from the shoebox in the talk show basement. Before you can go to Parliament Tower, you must put them in the shoebox at her statue at the plaza. To help you, to help Alice, to help Saga Anderson. I'm my own Deus Ex Machina? Really? Ён кажа, перад тым, як мы пойдзем у Парламент Тауэр, мы павінны зрабіць одно дзеянне. Пакласці ў скрынку. One for each draft. It's the same writer, but in a different point in time. I follow the steps he laid out for me. Alice's photos from the talk show building basement. Adi had guided me there. I bring the photos to the shoebox by the statue. Мы патэлефанавалі самімі сабе з іншага моманту гісторыі, хутчэй за ўсё з будучага. Можа быць, з будучага, можа і не. І давайте-ка там мне паведамленне зараз. Жаль. Мы з іншай кропцы ў гісторыі мы патэлефанавалі самі сабе, каб мець магчымасць. Мы не патлумачылі сабе чаму, але тлумачылі, што мы выберемся ўсё ж такі выберемся з гэтай гісторыі, але ў той жа момант не выберемся. Вось такая вось халера. Ну, дзякуй вялікі яму, конечно. Вы таксама не сапраўдны, так? Так, вы не сапраўдны. Оу, вось ты сапраўдны, так? Дзякуй. А ты не. Падмануў, так? Яны максімальна спрабуюць паводзіць сябе як агрэсіўныя і небяспечныя, але насамрэч імі не з'яўляюцца. Ён сказаў, што каля статуі яго жонкі, Эліс Уэйк, трэба пакласці назад... Ну, перад тым, як мы зойдзем у Парламент Тауэр, нам патрэбна пакласці гэтыя фатаграфіі, якія
мы знайшлі ў падвале. Гэтыя фатаграфіі нікуды не былі патрэбны. Яны нікуды не пайшлі. Мы самі сабе сказалі, пакладзі іх туды, гэта лепей для ўсіх. І для цябе, і для Эліс, і для ўсіх. Мы паслухаем сябе. Але мне цікава, ці ёсць іншая падзея. Ці ёсць іншы варыянт падзей, калі мы... Ну, ці магу я зайсці ў парламент Тауэр, не зрабіўшы гэтага. Нечакана. Я, ў прынцыпе, ўсё роўна збіраўся за сагу пагуляць далей. Але гэта нечакана. Я жадаў зайсці ў парламент Тауэр перад гэтым. Я магу ўсё яшчэ переключыцца на Алана Вейка. Ведра не было. І там было просто, ну, по типу, цемру обвалілася. Алана Вейка прырвала, мяне наўмысна прырвала гэта. Я магу переключыцца на Алана Вейка далей і працягнуць якую гісторыю. Блин, я думал гэта зрабіць пасля парламент Тауэр. Але ладно, калі гісторыя нас сюды закінуў, давайте туды працягнем. Вяртанне, працягваем. Старыя богі. Это было вельмі нечакана. Ладно, давайте тады, калі сага. У сагі ідзе паралельная гісторыя. Гэта гісторыя мы наперадзе, скажем так. Ёсць две кнігі. Ініцыяцыя і вяртанне. Ініцыяцыя павінна адбыцца да вяртання. Павінна адбыцца, то бок Алан піша іх такім чынам. А ведро нам прыбіральшчык даў. Ну, агульным просто ў любым месцы, вось такім вось падазроным месцы можна перайсці паміж рэальнасцямі. У рэальнасці Алана Вейка гэта рэальнасць кнігі ініцыяцыя. Гэта яго рэальнасць. А пры гэтым сага знаходзіцца ў сваёй рэальнасці, якраз такі ў другой яго кнізе, вяртанне. І ў вяртанні як бы адбываюцца падзеі вяртання Алана Вейка. І ў гэтых падзеях Алан Вейк як бы ўжо вярнуўся, але я не ўпэўнены, мне падаецца, што яго забрала бюро кантроля Алана Вейка. Вось, сага зараз, якраз такі пасля падзей, у яе сябар, Алекс Кейсі, яе агент ФБР, з якім яна прыехала. Я пра ўсе вёдры, ён імі кіруе. Ну, у прынцыпе, так. Мне падаецца, прыбіральшчык можа быць дзе заўгодна ў любы момант. Вось. Паўсюль, дзе могуць быць прыбіральшчыкі, там ёсць прыбіральшчык. Такая логіка. У сагі Андерсон свае падзеі. Яна ідзе ў дом прыстарэлых зараз, накіроўваецца. У яе знік яе напарнік, прыехала бюро кантролю, забрала Алана Вейка, знік і напарнік кудысьці, ён адстрэльваўся ад чагосьці. І гэта штосьці, на мой погляд, вылезла з Алана Вейка. У сагі яшчэ таксама свая гісторыя не поўная. Мы тут у лесе паблізу горада. Давайте трошки у лесе. Ну, як вы звычайна разумееце, усё так просто не будзе, мы пойдзем назад. Там ёсць одно прапушчанае месца. Такое я ждаў бы зазірнуць. Ну, тут праз лес бегалі ад пачвары, і ў той момант у мяне не было зброі. Вельмі незручна. І вось пакуль мы там бегалі, куды перавядзе нас гэтая сцежка? Туды, куды патрэбна. Тут павінна быць галіна яшчэ. Вось гэтая можа падыдзе. Так, гэтая падыдзе. Яна і ёсць. Так. Дзесьці тут яшчэ можна пашпацыраваць. І вось гэта мяне і цікавіла. Оу. Тут затапіла. Ага. Окей. Ну тады не пагляджу я гэтае месца, якое жадаў, таму што яно затопленае. Скрэчваліс? Ці Эйс-Вентура. Ну так, як Эйс-Вентура з насарокаў вылазіць. Вось гэтая сцэна. Там вылез... Я думаю, што Алан Вейк ёсць скрэч. Давайте вось так. Ну, я буду прытрымвацца гэтай тэорыі. Алан Вейк становіцца скрэчам пасля некаторага часу. Тёмная прысутнасць гэта, ну, тое, што мы называем скрэчам, гэта насамрэч Алан Вейк. Ёсць тёмная прысутнасць. Яна ўсё яшчэ існуе, але, ну, яна існуе без, ну, незалежна ад Алана Вейка, так?
Але ёсць таксама містер Скрэч. І містер Скрэч гэта якраз такі Алан Вейк, які змяняе гісторыю на потым. Ён паспрабуе правесці рытуал, каб выбрацца. Вось, магчыма. Вось, альбо існуе такая версія, у якой цёмная прысутнасць спрабуе пакрыху пазаігрываць з жаданнем Вейка выбрацца з, ну, на волю. І такім чынам як бы змешвае сябе свае жаданні выбрацца і жаданні Алана Вейка. У выніку атрымліваецца як бы містер Скрэч, які адначасова і Алан Вейк, і ў той жа момант цёмная прысутнасць. Таму што цёмная прысутнасць трошкі дадае ў гэтую гісторыю свайго хорара. Ось такая штука. Так. Гэта павінна быць проста. Так. Два, не тое. Раз, два, три, пять. То я, дарэчы, таксама пакару праблемы з месцам у інвентары. Чакай, што за надпіс? Культ дрэва баншыць усё. Ну так, вядома. У кіно, якое бачыў Алан Вейк, яшчэ ёсць адзін момант. У кіно, якое бачыў Алан Вейк, існуе... О, яшчэ лялькі. Якая лялька? Дзіцё. Яшчэ зараз паспеем. У гісторыі, якую... Блін, я збіраў сказаць думку і пераключыўся на ляльку і забыўся пра думку. Халера. Ну добра, потым, калі ўзгадаю, распавяду. Там нешта ў кіно было важнае, што да чаго я вёў. Так. Маці, ці магу я выйсці на вуліцу, ці магу я пабегчы пагуляць? Я сказала сваёй дачцэ, дарагая, выйдзі і пагуляй, але толькі ў прасвятле дня, і толькі навокал дрэваў, якія выраслі. Ніколі не каля возера, маё дзіця, і ніколі... Так. Моё дзіця, каб ніколі ты не патанула. Маці, а ёсць у нас маці? У нас ёсць дзіця? Маладая жанчына, маці. Маці ў доме, дзіця ў лесе. Працавала. Што змянілася? Сляды. Куды яшчэ яны вядуць? Далей, лялькі. А далей? Ага, вось яшчэ яны ёсць. І далей. Сляды жывёлы ўвогуле дадаліся. Ліхтар. У мяне месца няма. О, бляха! Воук, ходь сюди. Ну, Воук, ты збираешься сегодня помирать, ці ні? Може святло йому. А, это он помер, это он так не стоїть. Окей. Так, месца у нас вызвалілася на одну роўна. Забяром зараз. Трэба нешта ў скрыначку пакласці. Што он робіць? Яшчэ адзін зарад для ліхтарыка дае. Добра, гэта файна. У меня там быў адзін бескарысны. Трэба яго пераставіць. Так, дзе яна? Скрыначка. Так, бескарысны. Пакуль ворагі мяне не заўважылі, я наношу больш пашкоджанняў. Ну, такое. Шчыра. Такое вельмі рэдка здараецца.
І гэта на першую стрэлу, літаральна, то бок на один патрон на фіг знает колькі. Так, ёсць гэта. Што яшчэ мы можам? Там, насамрэч, да халеры ў яе. Трэба больш кідацца рознымі рэчамі. Давайте лячэнне яшчэ скарыстаемся вось гэтай. І вось гэта з ліхтарыкам, так, дадатковы зарад ліхтарык. То бок ужо у адной батарэйцы будзе 5 зарадаў, а не 4. Гэта насамрэч моцна. Так. Справа. Давайте. Аленя трэба пакранаць. Трэба спытаць у аленя, якая яго справа. Гэта важна. Не? Не магу? Ладно. Когда? Наша справа. Так. Ланчбоксы. Чакайце-ка. Якія ланчбоксы? Каго? Алекса Кейсі? Па тыпу, яны Алекса Кейсі ў сэнсе не належаць яму, а яны проста на тэму персонажа Алекса Кейсі. Гэта вельмі дзіўна. Так, пачам, чаму мне адзначала, што ў Алекса Кейсі ёсць нешта новае. Так. У Сагі, я так думаю, што ты пра Сагу гаворыш, мегапазерскі. Дачка не ў колдране тут патанула, бо калі людзі тонуць у колдране, яны трапляюць у цёмнае месца. Это лагічна. Яна могла реально потонуть. Ну, яна потонула тут. У Колдрон Лейке. Так, это новое место. Вершик у Брайт Фоллс. Сколько их у Брайт Фоллс? Ну, не только пшмат, насамрэч. Яшчэ наши справы. Хованки культа каля Брайт Фоллс. Уже яшчэ справа. Не, яшчэ справа ёсць. Гісторыя. Ну і там ёсць лісткі, якія мы не можам нікуды прыкласці, так? На потым. Сазіна, я зараз зразумеў. Дачка Сагі. Добра. Я, выбачу, я мегапазерскі, я выправіў цябе там, дзе не патрэбна было выправляць. Я подумаў, зноў аўтозапаўненне альбо нешта такое. Оп. Не збіраешся на мяне нападаць яшчэ раз? Было вельмі зручна, я сабе скажу. Давай. Эй, я ж стрельнуў. Пачвара. Зараз трошки дёрнула яе. Я толькі зараз заўважу, што ланчбокс Алекса Кейсі. Так, я не звязаў у пачатку, калі мы знайшлі першы ланчбокс, і пра гэта быў каментар. Там было імя, але я такі, ну, не зачапіўся за гэта, таму што там было шмат імёнаў у пачатку. Ну, я трохі губляюся такія моманты. Мне складана запамінаць імёны, і калі іх занадта шмат накідваюць у гульне, мне патрэбна, каб у мяне была заўсёды нагадванне, бо я інакш губляюся. Так. У Вальгалу можна адправіцца, альбо улева. Давайте улева. Якраз такі у Вальгалу нам патрэбна, калі што. Гэта і дом прастарэлых. Так. У нас, дарэчы, гэтых самых рыштункаў пакрыху скончваюцца. Я не разумею. Тут показано, что скрыня дзесьці ёсць. А дзе яна? Во, скрыня. Што тут за падказка? На фабрыцы было усяго 200 машын. Ну па тыпу транспартаў, якія складаліся з ровараў і машын.
Кожна машина мела 4 кола, і кожний гэты самый ровар меў па 2. Так. Усяго на фабрыцы 754 кола. Як шмат машин на фабрыцы? Так, давайте-ка. Я паспрабую просто 574, які там ёсць. Не, мне патрэбна палічыць. Халера. 754. У нас атрымліваецца у 2 разы аднаго больш, чым другога. Так? Атрымліваецца, што у нас павінна быць суадносіна. Так. Усяго 754 колаў. Не, ну, то бок атрымліваецца, у нас ёсць на кожнае... не, яны нероўная прапорцыя. Блин. Я нешта не гатовы зараз гэта вырашаць. Я морально просто нешта не гатовы. Я думаю, можа возьму... Давайте я водички, невеличкі перапынак. Подумаю над гэтым. Разважаю. Зараз переключу вам сцену. Пойду воды возьму. Наконт лічыць. Я карацей прыкінуў, гэта можна, падаецца, неяк матэматыкай вырашыць, ну, формуламі, але мне ў галаву не прыходзіць. Таму я проста разважаннем, так? Каб атрымаць 700 колаў на фабрыцы, нам патрэбна, каб гэтых самых машын было больш за ровары, бо інакш у нас столькі проста не набярэцца, так? То бок, напрыклад, бяром, напрыклад, проста накідваю 150 гэтых самых. 150 машин и 50 ровараў. 150 машин гэта будзе на 4, гэта ўжо занадта, не? Не, гэта будзе 600. 600 і наверх 200, занадта, так? Бяром па 100. 100 таго і 100 другого. 100 у нас атрымліваецца 400 і яшчэ 200, то бок 600. Малавата. Бяром 125. Ну, я просто бяру і дзялю, як бы шукаю. Вернуцца? В сэнсе? Не, зараз плашку я зараз буду... Ну, давай, ладно, давайте, приберу. Вам яна нічым не дапамагае. Вось я просто такі, ну, мы ўсё роўна як бы на перапынку тэхнічна я вадзічку папіваць буду зараз. 125. Мне, блин, калькулятор уже патрэбны. Я возьму калькулятор. Так. Калькулятор. Где там? Интернет. Калькулятор. Бяром 125. 125 помножить на 4. Так, равно 500. Плюс 75 помножить на 2. Гэта 650. Гэта недостаткова. 150, мне падаецца, я 150 неправильно полічыў. 150 помножить на 4 плюс 50 помножить на 2. Колькі гэта? 700. Маловато. Патрэбна больш машин. 150. Давайте 175 попробуем. 175 помножить на 4 плюс 25 помножить на 2. 750. Нам потребно 176 машин, правильно? 176 помножить на 4 плюс 24 помножить на 2. Не хапае. Яно па 2 кожны раз дадаецца. Каб мне атрымаць яшчэ 2, там 754 ў гульне, правильно?
Зараз. 754. Мені потрібно 157. 157 машин. Текст задачки. Вибачаюся. На фабриці, ну я вже знайшов отказ. Чекайте, так, 176? 177 мені потрібно. Ладно, зараз вернемся. 200 транспорта есть на фабриці. Есть ровери і машини. У кожної машини є 4 кола. У кожного ровера є 2 кола. На фабриці усяго 754 кола. Як шмат, колькі машин знаходзіцца на фабрицы? Я зараз гэта просто подбором, ну, зрабіў. 177 атрымліваецца. 177. Нам трэба больш. Больш сімваляў, больш графіці. Я жадаю, каб людзі асталіся ў штаны, у майткі, калі яны нават падумаюць прыбліжацца да леса. Распаўсюдзьце слова. Як жа шмат у мяне фальшфейраў. Праз X трэб было. Ну, можа быць і было. Я зараз не гатовы думаць матэматыкай. І ўсё было бы проста. Просто я зараз не гатовы гэта рабіць. Я не той, каб моцны ў матэматыцы. Я шчыра скажу, я прызнаюся, я здаюся. Я просто ў ёй не моцны. Яно, ведаеце, да некаторых рэчаў я, калі ўжо зрабіў падлік вось такі, альбо пераборам, альбо штосьці, я потым знаходжу формулу, якая бы ўсё вырашыла і ўсё бы файна атрымлівалася. Але мне разважаннем неяк прасцей часцей. Ну, я просто разважаю і атрымліваецца. Калі я ў разважанні заходжу занадта далёка і разумею, што мне не атрымліваецца трымаць у галаве занадта фактаў, то тады я ўжо пераходжу на формулу. Вось тады. Ладно. Блин, як же круто было бы, калі б у Сагі таксама была здольнасць просто ўзяць ды паглядзець. Слухайце, я зараз гляджу, а што калі мяне на цэнтр гэты не пусцяць з галоўнага ўваходу? Што калі мне патрэбна абысці навокал? Давайте пойдем праз галоўны ўваход. А то я зараз спрабую пайсці туды, куды мне няма неабходнасці ісці, і ў выніку зараз просто згублю час. Так, гэта ўвогуле тупік. Я раздумаю праз X, там насамрэч вельмі проста. Машин X, ровераў, колу 4X, ну так. Не ў сэнсе. Ну 754 там толькі. Ну я ўжо падбором зрабіў. Як бы результат усё роўна ёсць. І халера з ім. Вось ён дом прастарэлых. 1887. Чаму мне гэта лічба знаёма? But I don't know enough about my family history to say they're not my relatives. Mom only ever said my grandfather was bad news. The less I knew about him, the better. Чаму мне знаёма лічба 1887? Хто мне падкажа? Это год, можа быць, маецца на ўвазе. Это ж звычайна алімпіядная задача па інфарматыцы, не? Бярэш па максімум машын, а астатнія будуць ровары. Ну, я просто падабраў, то бок я паглядзеў, колькі змяняў колькасць машын і падкідываў колькі прыкладна. То бок на 700 я прыкінуў так, ну, патрэбна, каб атрымаць 700 прыкладна колаў у камбінацыі, патрэбна прыкладна 100, там, больш за 100. Вось, паспрабаваў 150, атрымалася менш. Паспрабаваў больш машын, атрымалася амаль 750. Вось, дакруціў трошкі і гатова. 7788, позвоним и подбросим. Угу. Там трошки не тыя лічбы. Vote Mayor Setter to sit in office. Мэр Сеттер не будзе сядзець у офісе. Конечно. Ну, я так разумею, тут можна просто взять і зайсці.
Таму што Сага нават пракаментавала пра сваіх. Глядзіце, якая справа. Гэты дом прастарэлых, у якіх павінны былі забраць 2 чэлаў з групы старыя богі Асгарда. Справа ў тым, што яны лічацца ў гэтай ужо перапісанай гісторыі, што яны з'яўляюцца нашымі, ну, па тыпу, там, прадзедамі, прадзедамі, нешта там такое. І гэта трошкі нереалістычна. Сага пра іх ніколі не ведала, пакуль сюды не трапіла. Справа ў тым, што яна не ведала пра іх насамрэч. Увогуле не ведала пра іх. І нават у рэальным сусвеце маці ніколі не расказвала, сказала, што ад іх адні праблемы. Так што яны упісваюцца ў гісторыю так, быццам бы яны рэальна маглі бы быць яе, ну, родзічамі. Але таксама яны ж і сцвярджаюць, што Сага жыла тут. А Сага ніколі тут не жыла. Так, ну-ка, давайте-ка. Я могу просто зайти. Зачинено. Старые боги. Вертание. Опа. Почекай-ка. Гэта не тая ж, якая працавала ў кавярні, не? Hello, Rose. Thought I'd swing by, see the family. Not a bad time, is it? Oh, no. I was just, you know, tidying the Чому така знервована? I'm so glad you're visiting again, Saga. But Odin and Tor can't see anyone today. Не можуть нікого, ні з ким сьогодні зустрікаються. Тор мені сьогодні потелефонував. He invited me over. Sorry. They had a little too much fun on our trip to Watery and need to rest. I need an excuse to get in and talk to them. That's too bad. Okay if I say hi to the other residents before I go? Sure. They always love visitors. Come on in. Not smart to be outside when the sun goes down. I love the architecture. I always dreamed of living in a haunted Victorian manor. You say that like it's your first time here. Блин, места не хапае. А места не хапае у нас чаму? Таму што у нас, блин, занято ўсё нахрен. Усякай хернёй. Давайте нешта скарыстаем. Блин, вось эту аптечку вельмі шкада будзе выкарыстаць. У нас фальшфеераў просто абсурдная колькасць. Алан Вейк, Алекс Кейсі. Вялікая фанатка. Блин, яшчэ больш патронаў. Нам патрэбна пазбавіцца ад чагосьці. Да вінтоўкі патроны. There's another lunchbox. Оп, ланчбокс. Печатная машинка, друкарка. Wake up, прачніцеся. Алан Вейк, так, сталі вельмі сенсацыя нашай нацыі. Прыяднайцеся з намі, пакуль мы перагортваем старонкі чалавека, які стаіць за гэтай кнігай. Folks Magazine. Ці моцна змянілася вашае жыццё, калі вашы кнігі сталі такімі папулярнымі? Алан Вейк. Мне стало патрэбна рабіць значна больш інтэрв'ю. Акрамя гэтага не вельмі змянілася. Вы такі смешныя. А магу я магу зараз зразумець, чаму вы пісьменнік. Адкуль вы атрымліваеце ваше натхненне? Нір Аўтомата атрымлівае 2500. Дзякуй вялікі. Алан, пісьменства гэта вельмі як гэта? Адзінокае падарожжа. Калі я працую, мне падабаецца быць адзіным у пакоі з маёй кнігай. Тут я магу змагацца з гісторыяй, трапляць у голову маіх персанажаў. Гучыць вельмі стамляюча. Але вы таксама згодзіце шмат энергіі, каб праводзіць вечарыны, так? Ходзяць чуткі, што вы вельмі насалоджваецеся жыццём у Нью-Йорку, начным жыццём Нью-Йорка. Нейкія улюбёныя месцы? Я бы жадаў, каб мы сфокусаваліся на маім пісьменстве. Вядома, я ўпэўнены, нашыя чытачы жадалі бы ведаць, дзе бы яны маглі сустрэць самага гарачага пісьменніка Нью-Йорка увечары ў суботу.
Вы працуеце над новай кнігай? Так, на некаторым узроўні я заўсёды працую над новай гісторыяй. Зараз я шукаю чагосьці іншага. Адправіцца ад таго, адысці ад таго, што людзі будуць чакаць. Штосьці новае. Дарэчы, Departure, ну, адпраўленне, гэта і ёсць кніга, якую напісаў у першай частцы Алана Вейка. Будьце асцярожны з гэтымі, людзям не заўсёды падабаецца штосьці новае. І якую цудоўную, і якую ж роль сыграе цудоўная Эліс Вейк у вашай працы? Яна вашая муза? Эліс утрымлівае мяне ў балансе. Ён мой якар, які спыняе хвалі, каб яны не ўцягнулі мяне занадта далёка ў мора. Блин, там да халеры чытаць, калі што. Так, малюнкі. Я думаў, я разважаў, ці можаш ты мне дапамагчы. Так. Гэта, карацей, фанфікі па Алану Вейку ад Розы этой. Будь маім святлом у цемры, Роза. Так, Алан Вейк. Так, Алан Вейк. Дрэнны хлопчык фікцыя. Ён здае новы тон для ўсіх пісьменнікаў. Алан Вейк, аўтар, які найбольш вядомы за кнігі Алекса Кейсі, серыі трылерных навел, якія узнялі жанр дэтэктываў. Але Вейк таксама вядомы не толькі за яго літаратарскую працу. Ён таксама вядомы сярод самых эксклюзівных клубаў Нью-Йорка, як Паті Анімал. Я нават не ведаю, гэта жывёла, карацей, вечарын. Гэты аўтар пераасэнсоўвае тое, чым з'яўляецца пісьменнік. Сышлі дні, калі ізаляваныя фігуры працуюць за сваімі друкаркамі ў цёмных пакоях. Вейк — гэта чалавек, які сустракае горад у стылі, стылёвы дыска-пісьменнік. Рэгулярна наведваецца ў самыя гарачыя кропкі горада. Яго ўсе шчаслівы пабачыць і быць пабачаным. Так, людзі і папарацы, ім Алана ўсё не хапае. Свецкі леў, згодны. Але не толькі яго сацыяльны календар, што вылучае яго сярод яго астатніх калег. Мастакі вядомы сваім норавам, і Вейк знаходзіцца ў зусім іншай арбіце. Шкодзіць гэтым самым проперці, як яна, карацей, рэчам. Набівае твары фотографам, пазбягае адвакатаў. Гэты пісьменнік, гэта цягнік поўнай ярасці, і лепей не стаяць на яго на шляху. Быццам бы рокер Вейк бярэ старыя стэрэатыпы і разбівае іх у кавалкі. Гэты рэбл, блин, як яны? Не прыходзіць у галаву слова, за якім лепей сачыць. Светкі алень. Так, у нас ёсць план Валгалы. Так, тут шмат чаго. Зброя для пісталета. Нам бы пазбавіцца ад гэтых самых. Давайте ўсё розум пойдзе. Можа быць, тут будзе паляпшэнне на якраз такі месца ў інвентары. Вось гэта было бы цудоўна. Не, гэта паляпшэнне зброя. Халера. І у нас недастаткова ў любым выпадку. Хоць што-небудзь палепшыць. У нас тут дом Валгала. Я зараз хуценька гэта прачытаю, не думаю, што гэта вельмі важна. Пабудавана ў 65-м невядомым архітэктарам Томасам Зейнам. Не, пачакайце-ка, невядомым архітэктарам для Томаса Зейна, фінскага рэжысёра. Окей. Настроіўся з Одзінам Тором Андерсонам у 12-м годзе.
І ўсё, гэта адзінае. Бэрі Віллер. Гэта зноў Барі з Алана Вейка. Так. Ось яны. Old gods of Asgard. Старыя богі Асгарда. So Odin and Thor had a band and everything. Блін, а як бы мне так скинуть мої речі, та? Я ждаю їх просто викидувати. Коли буде? Thought I'd lost you. Them, our little Vikings. Look who swung by, everyone. Norman, clothes. Вітаю. Norman, we have a visitor. Where are your clothes? I'm headed back to the sauna with Artie. Just another day in Valhalla. I should really get back to work, Saga. But feel free to spend some time with Mandy May and Norman here. It's good for them to have company. Thor and Odin are here somewhere. Need to find them. Вони повинні бути тут. Центр відпочинку. О, Аті. Аті, пустите мене до Аті. Я ждаю, він передавати. Auntie, this is your home. You don't need to keep cleaning. I take that love away, but I know you'll just find it again. Kyllä, kyllä. Mutta once after being told no. Why rest when you are bored to work? Eikö niin? Ён нават тут не прибіральшчик, ён адзін з тых, хто жыве тут. То бок Аті тут якраз таки просто знайшоў дзесьці зноў прибіраецца. Just thinking about it makes my dance foot waggle. Kyllä näin on. Як же дзіўна тут поворачваецца гісторыя. Я магу выбрацца? Не, не магу, у мяне карткі няма. Музычку давай. Фігач, Аті. О, поехали. Не ждаешь ничего распавесці? Вітаю, у мяне ключ Сага. Saga Anderson. Eipä siinä. Name won't make the man worse. Even a Swedish name. I'm Ahti. Anything good on that jukebox? We try to do good, but only Prime comes out. Music from my Swedish brothers, old gods of Asgard. My pals, the perkele Vikings. Perkele. Ці ти був участком їх гурта? Minäkö? Ні. Ну ладно. Perkele saatana, en ollut en. Not so much sweet that it fills the whole stomach. But we have shared a stage or two. Do you know where I could find the Andersons? Oh, you can never know where. Only a seaman can know that. But even the seaman can't know everything. Fair enough. Thanks anyway. Ну, Аті ўвогуле такі, ён даклад... Ну, ён вельмі загадкавая асоба, такая. При этом, зноў жа, у яго ёсць... Так, давайте з ёй не размаўляць. У яго ёсць як бы такая асаблівасць, што ён заўсёды пазітыўны персонаж, і гэта вельмі проста як бы з да яго ставіцца, таму што ён заўсёды табе дапамагае. Загадкавы, падазроны, але пры гэтым пазітыўны персонаж, і ты як бы добра. Ён не спрабуе цябе не забіць, ніколі не спрабуе нашкодзіць, не падказвае штосьці, але нешта дзіўнае падказвае. Так, новыя магчымасці для размовы, розныя паверхі і падвал, а там ёсць яшчэ месца. Давайте навокал яшчэ пабегаем трошкі. Я ждаю захоўвання дзесьці знайсці, каб скінуць рэчы, бо ў мяне месца няма. Пусціце мяне, калі ласка. Ось туди, може бути, я можу зайсти. Центр адпачынку. Ён выключаны, так? Ага. І ў яго можна трапіць толькі праз гэта самае. Так, там агароджана ўсё. Блін. Можна захоўванне, калі ласка, мне даць? У мяне там набои лежать просто так, без справы. Ну ладно. Так, не туды. Размаўляем тут. Нас пакинули поразмаўляць з імі. That's some fascinating network, Mandy May. What's your inspiration? Oh, I don't know. It is what it wants to be.
Taking a break from making those little ornaments for Rose. Do you knit? I dabbled when I was pregnant. Socks, mittens, the usual stuff. Oh, how about knitting me some underwear? One more crude remark from you, Norman, and I'll put this needle in your ear. Все ще гуляємо, так? Ну, я останнім часом по 3 години прикладно стрімлю. Ось, бо час є. Скажем так, я поспіваю, ну, якби мені не потрібно затримлюватися на праці, каб ще поспіти. Тому я спокійно можу собі дозволити, якби годинку ще тут розтягнути. Ось. Тому що нічого дренного з цього не буде. Я літерально напереді дна от того плану, який у мене є, і усе поспівається, коротше. Ось. Зараз, до речі, нагадали. Перепровірю. Так, у мене все добре. Що за сексі дід? Ну я не ведаю. Не ведаю, спитай його. Треба познайомитися. Так, треба поспитати у їх, ті бачили не Тора і Одіна. Odin is sleeping upstairs, but your grandpa's been acting crazy. He got electrocuted when he smashed the telephone. Don't make up stories. Tor went loopy and smacked himself in the head with that hammer he's always carrying around. Tor is hurt. Something's wrong with him. Тора отримав ніяке пошкодження. Was Tor hurt badly? He never let go of that hammer when he got electrocuted. It looked like a bolt of lightning hit him. Wham! Zap! Thank goodness Blum took the hammer away from him. It's not Tor's hammer, no matter what he keeps saying. Молот Тора. Молотком собі... He is a Russian. Andy May, you can't say stuff like that. Ён не зловіў молот, но ён, карацей, як яны кажуць, суперечлівая гісторыя, адзін кажа, што ён молотам сябе бахнуў. Зараз. Зараз ён дагаворыць. Дык вось, яны прапануюць, яны кажуць, што две версіі. Тое, што ён херакнуў сябе маланком, і тое, што яго долбанула электрычнасцю яго же тэлефон. Вось, і што ён разбіў там тэлефон, нешта такое. Ну і Тора заўсёды ходзіць са сваім маланком і сцвярджае, што гэта яго молот Тора, як вы разумееце. Так, я могу пайсці проста наверх? А чым магу? Але давайте поразмовляем, раз такая справа. You said I'd been here before. When was the last time I visited? Let's see exactly what she thinks she remembers. Oh, it's been years. We were all so sad when you left. After the accident. Oh, fuck this. My daughter didn't drown. You're remembering wrong. She's at home watching Night Springs with her father. Mm-hmm. It's useless. I need to stop the story. Роза і ўвогуле навокал лічыць, што дачка Сагі патанула. Сага ведае, што з Логан усё ў парадку, бо ў пачатку гісторыі яна ёй тэлефанавала. Але, зноў жа, ніякага пацверджання, што з ёй усё ў парадку, у нас няма. І гісторыя магла быць перапісана так, што ў Сагі рэальна ўжо дачка і патанула. Яна заўсёды тут жыла. Mandy May and Norman said Tor is hurt. Why didn't you mention that earlier? Oh, you mean the little bump on his noggin? It's nothing. The residents like to exaggerate. Uh-huh. I need to check Tor's room. Роза каже, што ўсё ў парадку, там нічога дрэннага з ім не здаралася. Sorry, Saga. That area is for staff only. Толькі для працоўнікаў. А што я калі цябе застралю, а? What's in the wellness center? Oh, that's where we provide our health services to the residents. We have a rehab facility, dining area, and beds for special round-the-clock care. To stay young, stay limber. Ну, карацей, у цэнтр не пушаюць і там праглядаюць за мясцовымі жыхарамі. Месца для захавання я так, не знайшоў. Халера. А патронаў мне набою нормально так далі. Можа выкінуць реально просто хотя бы пачку гэтых самых лайераў, бо я не думаю, што мне столькі патрэбна. Мне іх 6 зараз з сабой. Давайте просто пазбавімся.
Я не магу сабе ўявіць, што мне столькі патрэбна. А вось на набоі паскладваць патрэбна. Так, вось 20 ужо. І там яшчэ пару месцаў было, по-моему. Так, пара контейнераў, давайте пару праверым. Рабі стелс. Ну, блин, это не Skyrim. Так, тут стрэлы ёсць, гэта добра. На гэта мы спынімся, не будзем адчыняць вось гэтую, бо набояў як бы хапае. У сагі заўсёды чамусь набояў набіраецца, просто нейкая вялікая колькасць. Праверым, як там нашыя сябры. Старыя богі Асгарда. Но уже не отчиняем. Донна, Один, Тор. Лаунж. Давайте проверим левый бок. О, оленька. Важно. Я ожидаю всех собрать. Уже можно чинить. О, захаванне. А гэтая скрыночка. Вось, дарэчы. Скрыночка ёсць. Давайте адкладзем частку, бо гэта абсурдна ўжо колькасць усяго. Вось гэта адкладзем дакладна. У нас ёсць, што мы можам. Стрэлы з сабой браць не будзем. У нас 6 стрэлаў атрымліваецца. Гэта я перакладу таксама, таму што я ім не карыстаюся. І я не думаю, што гульня будзе настолькі складаная, што ён мне спатрэбіцца. Ось, калі спатрэбіцца, я думаю, я спецыяльна пайду за гэтым кулонам. Спецыяльна, каб яго прынесці. Калі бойка настолькі складаная будзе. У чым сэнс гэтага прадмета там, які мы можам падвесіць сабе? У тым, што калі мы паміраем, ён разбіваецца. Але мы не паміраем такім чынам. Захоўвае нас ад адной смерці. Ключ патрэбны. Няма. У нас ключа. Дзякую вялікі за стрым, а час шпацыраваць пёселя пакуль. Бывай, добрага табе дня. Very old. The government built a bunker here during World War II to watch the ocean for Axis navies and who knows what else. Ever since they sealed the bunker, it's been a hot spot for teens. The Ocean View Motel and Spa, they call it. Ironically, I believe. They go there to enjoy their beer and their vapes and electronic cigarettes. Ridiculous. The future is... So, the teens would drink there, do other stuff that isn't appropriate. Расказвае, наколькі дрэнныя тінейджеры. Так. Оп, тут перавернуто ўсё у Тора і Одина. А ў Донны? Усё ў парадку. Донна? Excuse me, miss, but you don't see me barging into your room while you're performing mental and physical strengthening exercises. Бачце. I thought not. Sorry. Это просто мимо проходил. And now I have to start over. Прервал. This is Tor's room. Так, покой Тора. І што сця? Неблаго ён тут перагарнуўся. Моцны дзед. More moonshine. І яшчэ больш. Rampage. This place is a mess. And Tor's not here. I need to keep looking. Нормально так перагарнуў. І яго яшчэ, як он, Moonshine, забываюся. Гарэлка, карацей. О. Odin's in bad shape. Один дрэнна, а што з ім не так? Or is this something more serious? Так. Один? Чуєш мене? Не можна нават размаўляць. Так, што там? Записки. Океан ночи. Мора ночи. Так, это радкі песни. Давайте-ка хутенько прочитаю.
Я даў сваё вока, бла-бла-бла. Па шляхі дрэва. Нічога такого у тэксце важнага няма. Дзе мне паставіць вока? Перад часам я даў Міміру выпіць з калодзежа мудрасці. З калодзежа, і тут ён колдрон по типу з... Як яно называецца? Ну все, колдрон вылетело. Котелок. То бок, ну, Колдрон Лейк это возера котелок. А то кому лясну, гэта алюзія на Маланку? Хутчэй ўсё. 1976. Я дастаў яго самастойна, каб пабачыць. Выпіў гарэлкі. 1988. Той, хто стаіць на мяжы, забраў яго ад мяне. Прыйдзе час яшчэ. Я не разумею. О, ворон на яго. Нормально так павернуты на тэме Одіна. Чел з іменем Один. Odin Addison? Can you hear me? I need to ask you a couple of questions. Odin? Оп. Нечто змянілося. He's in no shape to talk. Давайте думки. Не профайлінг, давайте перед тим, як ми почнемо копатися у його голові, давайте зберемо яшчэ кавалки. Пілотура обернувся супроти його. Так. Там вельми цікаві хлопці. Так, ланчбокси, кейси хутенько розставляємо. Чекайте-ка. Ага, у Менді Мэй робіць дизайн, яна вяжа тое, што падобна на тое, што мы знаходзім каля ланчбоксаў. Потому што час ад часу мы знаходзім камяні, які іх, ну, вязанне зрабілі навокал. Так. А, не, пачакайце, гэта не Watery, гэта Brightfall. Яшчэ справа. Хованкі культа. Гэта у нас Brightfall. Ёсць яшчэ адзін. Далей. Браты Андерсон, што нам вядома. Нам патэлефанаваў ён, а яго пакой быў поўнасцю разнесены. Мы не ведаем, ці ўсё парадку з ім. Норман. Тор, у Тор нешта здарылася. Один спіць наверсе. Та інфармацыя ад іх. Роза. Тор і Один адпачываюць і не прыймаюць гасцей. Добра, зараз профайлінг. Што ён скажа? Odin's in rough shape. What happened to him? These are our twilight years. There's darkness in the water. We have our little tricks. And so do you. What's happening? It's never felt this way before. You're all grown up, Saga, dearest. And you're back just in time. The forces of darkness are eating away at us. We're too old and weak. You have the power in you, like all Andersons. What was that? He wasn't a projection. Odin was really here. We were connected. Are they really my family? Is that why this is happening? Зараз раптоўна. Месца Сагі ў яе вось гэтым разважанні профайлінгу, яна можа зазіраць у думкі іншых людзей. І гэта вельмі, ну, незвычайная моц. Пры гэтым зараз адбылося адваротнае. Зараз ён залез ёй думкі і пагаварыў з ёй трошкі. То бок ён не быў проста праекцыяй яе, з якой яна можа трошкі размаўляць. Не. Ён рэальна як бы заняў яе месца. Ён быў тут і як бы размаўляў з ёю. І зараз мы можам з ім паразмаўляць, не лічна тое, што ён адключыцца. I've never connected to someone like this in my mind place before. How is this happening?
I was glad to answer your call. Vikings are born travelers. You are a seer. You can see the truth. But your grandpa will want to tell you more himself. Wouldn't want to steal his thunder. Tor is in danger. You can save him. Is my mind place more than just a mental technique? Sometimes my mind place even baffles me. Is this the reason? Зараз я Is нас there правда... something more than intuition behind it? One thing at a time. Tor is in trouble. Once I help him, he can maybe tell me more. Один кажа, што трэба паразмаўляць з Торам наконт таго, ён можа распавесці больш, і яны сцвярджалі, што мы сям'я, і зараз Сара Андерсон пакрыху пачынае верыць у тое, што яны сапраўды яе сям'я. Бо такая здольнасць, ну, яе заўсёды здзіўляла яе здольнасць, вось гэтая. Але можа быць гэта не проста, ну, яна ёсць ува ўсёй сям'і. Так. Тору ў небяспецы. What's going on? Darkness is drawn to the spark. Tor only thinks with his hammer, never his head. The Prince of fucking Darkness is making a comeback. Tor's marked by darkness. I can feel it. Is he in his room? It wants to take him, and then take me. Beware of Cynthia Weaver. Cynthia Weaver. Bad things happen in the wellness center. Don't let her drag him under, Saga. Does Prince of Darkness refer to Scratch? Is Tor becoming taken? I need to find him before it's too late. Stop this before more people get hurt. Спыніць нешта ў гэтым месцы адпачынку у гэта, ну, цэнтр карацей адпачынку, цэнтр там спа рознае вось такое, але Одзін кажа, што там нешта жудаснае адбываецца і трэба спыніць, таму што яны Тора забралі. Штосьці забрала Тора і потым прыйдзе за Одзінам. Але альбо яны проста алкашы. We're too old for this brand of crazy, but we'll drink with anyone who's offering. The cult's been on our asses to join for years, but we already have our band, and those damn fools don't know what they're dealing with. No wonder they want a pair of legends. Tor and Odin are not part of the cult. The cult thinks there's something special about Tor and Odin. I'm starting to see it too. Культ лічыць, што Тор з Одзінам асаблівыя, і, ну, гэта ўжо пакрыху становіцца заўважна, і культ спрабаваў узяць у свае рады якраз такі Тора і Одзіна вельмі доўга. У іх гэта не атрымалася. Яны адмаўляліся. І суперзоркі, ну гэта таксама. I found Wake's clicker. What can you tell me about it? Cut off from Tom's lamp. It washed to the shore. Good work getting the light switch. The light switch is like an amp. You can play rock and roll without it, but you won't blow anyone away. Art, like Tom's writing, can change the world, but the light switch will crank that change to 11. The clicker has the power to change the story. To save Logan. This confirms what Wake said. I can't let Scratch get his hands on the clicker. By Tom's writing, Odin must mean Wake. Зноў жа, яны кажуць пра тое, што напісаў Том, а не Алан. Яны кажуць пра Тома. Вельмі пераплятаецца тое, што Алан Вейк напісаны Томом Зейнам увогуле. Так, давайте складзем гэта ўсё. Клікер толькі павялічвае моц, ён сам па сабе не вельмі карысны. Так, мастацтва як пісьменства Вейка мае здольнасць змяняць рэальнасць. Клікер павялічвае гэтую змену. Ось яна інфармацыя. Can I trust him with that much power? Not sure I have a choice.
Так. Пошукать Тора. Tor is not okay. Про Something is внешнюю парадку. definitely going on here. Культ дрэва. Тор, пакуль культ спрабаваў рэкрутаваць іх нашмат працяг гадоў, ён і Одзін адмаўляліся ад іх прапаноў. Дзесьці было ў нас кавалак па тыпу Тора і Одзіна Андерсон, вось яны. Яны не з'яўляюцца часткай культа. Не з'яўляюцца часткай культа. Што ў нас яшчэ? Факт і вымысел. Ён паразмаўляў са мной напрамую праз, ну, у месцы розуму. Маё жыццё ў Уодаре? Так, моя сувязь з Тором і Одзінам. Яшчэ кавалку не хапае. Да, галеры. Так, добра. Раз такая справа. That woman in the painting looks like Mom. Эта жанчына на малюнку выглядае як маці. Was I born here? Or is this more of the story? Зноў сувязь. Так. Долучить. Вибачте, больше не буду вам перешкоджать. Я могу наверх еще сходить? Так, глядячи на час, нам би скончувати. Зараз погляджу, де там ще раз наше заховання, заховаюся. О, я ще раз мову. Вітаю. This will put a smile back on your face, my dear. Sorry? Ах ти ж. She's one of them. There must be an overlap here somewhere. Есть оверлап. Окей. Добре, починається. Давайте-ка. Кубаша попав. Захоўваемся, і на гэтым я буду скончваць. Гісторыю сагі будзем працягваць пазней. Працягваць будзем у панядзелак. Заўтра мы гуляем. Ну як, не гуляем. Заўтра я паказваю, як перакладаць гульню. Стрым будзе 3 гадзіны прыкладна зноў. Паглядзім, колькі паспеем. Я паспрабую паспець як мага больш, але я не ўпэўнены, колькі атрымаецца. Вось. Ну, колькі атрымаецца, карацей. Спрабую, зраблю, што зраблю. Гэтым мы займемся. У прынцыпе, буду паказваць на дыск Elysium, просто буду шарыць увесь экран і будзем тыркаць па краху. Вось, на гэтым я буду скончваць. Я буду вас перадаваць далей, калі знайду каму перадаць. Дайце-ка паглядзець, што у нас ёсць на Твічы. На Твічы у нас зараз ёсць Рудзі, які гуляе ў Crusader Kings 3, дарэчы. Давайте да яго я вас і перадам. Ну і больш нікога і няма. Ідзем да яго. Жадаю вам добрага дня. Сустрэнемся заўтра. Паперакладаем трошкі дыск Elysium. Калі ўсё паспеем, калі увогуле зробім больш, чым планавалася, будзе яшчэ бонусныя матэрыялы, скажем так. Пакажу, што ў нас у перакладзе, як гэта выглядае. Калі паспеем. Добранька. Адпраўляю рэйд. Добрага вам дня.